Вітаю вас, сябры і сяброўкі, вы слухаеце 30-ы выпуск падкасту «Тёмны лёс». Круглая дата, і ў круглую дату мы будзем працягваць размаўляць пра сусвет Вархамер 40к. Калі вы не ведаеце, зараз на канале ідзе перыяд, калі мы з Міхасём робім некалькі выпускаў пра найбуйнейшы фэнтэзійны і фантастычны сусвет, пра які ведае бадай што кожны чалавек у нашым асяроддзі, але амаль што ніхто не можа распавесці пра яго. Все пра яго ведаюць, і ніхто яго не бачыў. Сусвет Вархамер 40к. Гэта ўжо трэці выпуск па гэтаму сусвеце. Два папярэдніх выпускі былі пра базавыя паняцці з сусвету, а таксама пра імперіум чалавецтва, найбуйнейшую расу, існуючую тут. Калі вы не бачылі гэтыя выпускі, то вам трэба іх прагледзець. Калі ласачка, пераходзьце на канал ці на падкаст пляцоўкі і праслухвайце два папярэдніх мінулых выпускі. Таму што без іх вам будзе крышачку складана зразумець, аб чым мы будзем размаўляць сёння. А сёння мы будзем размаўляць пра усе астатнія расы, якія існуюць у Вархамеры 40 тысяч, паза імперіумам чалавецтва. Распавядзем вам пра тое, адкуль усе гэтыя расы з'явіліся, як яны ўзаемадзейнічаюць адно з адным і як яны, канешне ж, ўзаемадзейнічаюць з галоўнымі героямі гэтага сусвету, з імперіумам чалавецтва. Дапамагаць мне будзе выдатны спадар Міхась, і больш не затрымліваю, пойдзем да размовы. Але наперад гэтым не забудзьцеся падпісацца на канал, націснуць падабайку і пашырыць выпуск, каб больш людзей маглі пазнаёміцца з сусветам Вархамера на беларускай мове. Дзякуй. Хацелася б распачаць размову сёння з, па-першае, таго, што дзякуй табе, Міхаіл, за тое, што згадзіўся на такі доўгі запіс, настолькі шмат, на такі вялікі, на такую вялікую колькасць выпускаў, гэта ўжо трэці наш выпуск. Да, ну я спадзяюся, я зноў ж такі, што хоць трошкі смог даць уяўленне гэтаму максімальна апатычнаму і гвалтоўнаму сусвету, які насамрэч не разумею, што ў ім можа быць такога цікавага, но ён заўсёды вабіць з гэтым сваёй жорсткасцю. Ты ведаеш, Вархамер, ён настолькі разнастайны, здаравенны і разнастайны, па-першае, што мала хто можа вось так распавесці грунтоўна пра ўвесь сусвет, як зараз гэта робіш ты. Таму што там знайсці чалавека, і сусвет яшчэ новы дастаткова. Знайсці талкініста зусім не праблема. І у Толкіна там, скольки, 10, можа, кніжак, крыху больш прачытаў, можаш ведаць. А тут настолькі ўсяго шмат, што проста мала хто адважваецца. Таму табе асаблівая падзяка. Ну, гэта ж фактычна ж дэфініцыя сучасных мульцісусветаў, тое, што Марвел фактычна робіць, то есть гэта ў цябе ёсць некая асноўны сеттынг, ад якога шмат другіх іншых прадуктаў ствараецца. Вархамер, тут цябе і кніжкі, і гульні, і настолка, і арт бесконцы, то есть шмат чаго адыходзіць, і гэта сусвет настолькі вялікі, што ты можаш у любую кропку, в прынцыпе, упасць і распачаць історію адтуль, і яна можа вписывацца идти не вписываться в глобальные подеи, как бы просторы дофига для этого. Я помню, как я своему сябру, он меня запытал, я что в универе, мы в общаге сидели, он кажет мне: слухай, а ты так цікавишься вот с гэтым сусветом, твои свои миниатюрки фарбуешь, расповеди мне. Ну, мы такие сели на кровати, я пошел ему расповедать. Я ему расповедаю, если про полгодины поворачиваю, и он зразумел. Апошні раз, калі я распавядаю пра Вархамер. Ну, бачыш, перад апошні. Я спаць сёння не збіраюся, таму спадзяюся, што мы яшчэ і надалі будзем запісвацца, а вы, даражэнькі, пакідайце каментары, калі яны ў вас ёсць, і пытайце, пра што яшчэ хацелі паслухаць. Можа, збірэцца шмат якіх-небудзь каментараў па асобнай тэматыцы, і мы зробім яшчэ які-небудзь выпуск. Но самое главное, если вам сподобалось, то подписывайтесь на канал «Темный лёс». Это самое важное, что вы можете сделать. Это так, это так. Ставьте подобайки. И что? И шерьте эти выпуски со своими мамами, папами, братьями, сестрами, сябрами, усими-усими. Ну что, будем починать. Давай начнем з прыемнага пачнем. Ну, як мне падаецца, прыемнага, таму што пра эльфаў размаўляць заўсёды прыемна, яны ўсе такія вытанчаныя, ўсе такія прыгожыя, прывабныя, і ў гэтым сусвеце таксама ёсць эльфы, тут яны называюцца эльдары. Ну, па-беларуску, напэўна, эльдары ці альдары. Альдары, да. Альдары, альдары на А, так? Націск. Альдары. Праз А, не праз А. Таксама недаўняе уяўленне ў Вархамеры.
А, то бок, гэта не два розных, это не две розных назвы, гэта Эльдары сталі Альдары, так? Ну, да, іх больш фактычна, калі карыстацца эльдарскай мовай, то яно будзе кшталту звучаць Альдары, не Эльдары. Альдары. Хто гэта такія, што гэта за раса, калі яна там з'явілася, што з сябе ўяўляе? Ну, тут, каб зразумець, гэта гісторія, яна насамрэч абагульняе ў сябе гісторію трёх рас, якія існуюць у Вархамеры. Гэта Альдары, гэта Некроны, і гэта оркі, які дагэтуль існуюць у сусвяце Вархамеры. І как бы нам, каб зразумець, як з'явіліся Альдары, і вось дзве другі расы, якія я назваў, нам трэба як бы перанесціся з сеттінга 30-го і 40-го тысячагоддзя на вось тыя 60 мільёнаў год таму, калі как бы сусвет і прастора толькі пасля вялікага взрыву вялікі выбух, інфляцыя, ўсё гэта такое. Да, то есть задолго до нашего існавання, как бы у сусвеце, у тым самым сусвеце пачалі з'являцца першыя расы, першыя істоты, і самымі магутнымі з іх былі старыя. Ніхто не ведае, што за те з рас, як яны выглядалі, іх давным-давно не існуе, но факт в том, што яны былі такімі творцамі, яны маглі... Інжынеры з чужога. Да, на максималках, то есть на суперстроидах, то есть яны там и психічна актыўныя былі, варп тады не был такой, таким агрэсіўным, як ён у сучасным сеттінгі, ён был таким павольным, спакойным бульёнам, ім яго здольнасцямі можна было карыстацца спакойна. Старыя яны умелі ўсім гэтым карыстацца, яны валодалі навайшэйшымі тэхналогіямі, яны стваралі новыя расы. Людзі ў тым ліку некім чынам ёсць спекуляцыі, таксама гэта істота і стварэння гэтых старых. Ну і факт в том, што адбылася вайна ў нябёс, так ее клічуць у сусвяце Вархамера. Падчас гэтай вайны, потым хто з кім ваяваў, мы трохі размаўляем, калі ўжо да Некрона дойдзем, каб не скакаць. Но Эльдары і оркі гэта дзве расы, якія старыя стварылі для вайны з Некронамі тагдашні. Оркі былі такой брут форс, фактычна, тагачаснымі космадесантнікамі, а Эльдары былі больш умны, больш інтонічонныя, і што самае галоўнае, старыя надзелілі іх сваімі магутнымі псіхічнымі здольнасцямі. І менавіта вось потым вайна там скончылась, некроны ўшлі ў небыцье, оркі, кроркі тагачасныя дэградавалі ва орков, Эльдары фактычна коркі? Сталі... Коркі называліся? Кроркі. У меня просто R, у меня сам чуешь, не, так не, себе я... вымовляться. Все, выдатное вымовление, это твоя фишка. Я ведаю. Ну, вот были кроки, яны деэволюционировали до орков, а Эльдары фактично з'явіліся наследниками вот этой галактики, то есть яны побудовали свою империю на рештках империи, старых, якія зніклі, хрен пайме куды. Хаця ёсць таксама ў лоры да гэтага тлумачэння. Потым распавяду, калі да вайны ў сусвеце, ў небёсах дойдзём. Ну і фактычна Эльдары залішыліся ўладарамі галактыкі на доўгі там мільёны тысячы годзаў. Фактычна яны валодаюць найвышэйшымі тэхналогіямі, то есть яны, як і любыя эльфы, яны максімальна эльфійскія. Іх такая тэхналогія камня душ, што фактычна яны без конца маглі перарождацца і жыць без конца. Яны валодалі ўсім, маглі рабіць што заўгодна, ствараць што як па любому образу і падобію, як ім жадалася. Фактычна ўжо падчас станаўлення чалавека до эры разладу, якой мы размаўлялі па перадні выпуску, Эльдары, таксама імперія Альдар, яна існавала, но яна была зачынена сама ў сябе, ніякай цікавасці не было да чалавецтва, то есть яны, мабыць, там дзесьці сутыкались, мабыць, трагавалі, мабыць, воевалі, но не было такого супермасштабнага канфлікту, тому што з цягам доўгага часу грамадства Альдар, яны ўсё больш і больш скатываліся вось какую-то патаканню сваім жаданням, саданію, там
вот весь драг-квін набор, які можна зробити, помножити на 10, вони займалися гэтым на максималках по всьому сусвету. То есть там все скатилось у виніку навіть до кровавих жертвоприношений, жесточайший гедонізм і все, ось гэта, все, що можна уявити. І так як вони були вельми психічно моцно активні, то бок їхні душі фактично світилися у варпі, усі їх дрэнні поводзіни адлюстровувалися у варпі, все їх з гэтай эмоцыі, пачуцці пачалі фарміраваць новую істоту у царстве хаоса, якая ў выніку нарадзілася у твары бога хаоса Сланеж. І былі альдары, якія прадбачылі гэтую тое, што вось адбываецца з грамадствам альдар, яны прадбачылі, што ўсё ідзе па накатанай, што трэба сваліваць, яны частка вось таких вось умных льдар, яны побудавалі сабе крафт волс і штучныя міры, такі велізарныя караблі, гарады, фактычна планеты, і яны намагаліся як можна далей сваліць ад месца пражывання імперіі альдар, таму што калі нарадзілася новае божаство хаосу, Сланеж, яно фактычна пажрала ўсе дасяжныя душы альдар, пажрала ўсіх багоў альдар, які ў іх таксама былі, і як бы знішчыла ўсю імперію альдар аднім махам, і на яе месцы стварылася вока ўжас. І вось пачалася эра разлада, которая в прынцыпе знішчыла ўсю вось гэтую міжгалактычную камунікацыю чалавека. Тут адразу спытаю, а як магло дапамагчы тое, што яны ў фізычным міры крыху далі адляцяць, калі ў варпе там няма памераў, няма часу, якая розніца, што яны далі адляцелі ад от разлому, что не эпіцэнтрам гэтага катаклізму была вось імперія Эльдар, то есть усе міры, які насялялі Эльдар, і как бы чым далей яны намагаліся ад них сваліць, то есть это тэарэтычна ім дапамагло камусьці выжыць. Ты менш верагоднасць, што цябе таксама там неяк возьмуць у палон, таму што у першую чаргу будуць браць там, палон, дзе вялікая палон, не ў палон, не ў палон, а з'ядалі. Да, ну как бы весь факт у тым, што фактычна ўся раса Эльдар яна была вынішчана, і вось парэшткі гэтай расы яны існуюць у 30-тысячніку, 40-тысячніку, як маленькія фракцыі вельмі вось гэтых штучных міроў, якія выжылі, таксама экзаэльдар, так как бы подраса, класіфікацыя Эльдар, якая залишылася на экзамірах, і яны прытрымліваліся шляху жыцця больш такога как сурвайвалист с природой, никаких варпов, никаких гедонизмов, мы же спокойно живем в медитации, спокойно. А, это тамплиеры из Гипериона. Цена вот не тамплиеры. Не веду, читал, не читал. Вот все никак не доберусь. Леха, все раю, я пакую. Вельми крутой твор. Там были тамплиеры, и там была еще одна раса людей, которые мутовали, и так само там жили у синергии с... У изоляции, так, бродяги, насколько я памятаю. Ну, короче. Ну, вот нечто подобное, да. И так само, конечно, не все гедонистичные альдари яны зникли, так как альдары володали вот этой технологией павуціння, якая была створена еще миллионы год тому. То есть это было павуціння, это головная магистраль руху просторы и часу галактики для альдар. То есть они рухаются не праз варп, они рухаются праз вот этой шляхи павуціни. Павуціни это фактично безпечные шляхи праз варп, які до кропки увахода адразу... были доступны старым, якую перадалі гэтую тэхналогію альдарам. А, то бок гэта тэхналогія старых. Навошта трэба было рабіць гэтую тэхналогію, калі ў той час варп быў спакойны і можна было праз варп прасоўвацца? Ну, таму што старыя былі супермазгастыя. Как оркі іх называюць, эти smart boys. Ведалі наперад. Да, яны как бы там усе тэхналагічныя цуды, якія можна было стварыць, усё яны маглі ствараць, і ў тым ліку павуціння таксама. Гэта проста як парэшкі тых недасяжных тэхналогій, якія калісьці хтосьці мог зрабіць. Ці тлумачыцца неяк, чаму толькі ільдары мелі доступ да павуціння? Гэта вельмі складаная тэхналогія была, каб туды прабіцца неяк, ці чаму толькі яны? І імператор, пра якога мы
у минулому выпуску казалі. Ну, фактычна пастане на 30-40 тысячагоддзе з уздзеяннем і ўзмацненнем варпа, то, в прынцыпе, ёсць уже галіны павуціння, якія куды прарваўся варп, хаос, і, в прынцыпе, яны цалкам знішчаны, то бок, ведаеш, это такое дырявае карыта, в которое уже можна заходзіць амаль хто каму угодна, толькі галоўна найсці кропку, той портал, праз які можна зайсці. Адзін з такіх порталаў вось быў Натарій, который намагаўся адкрыць і кантраляваць імператар чалавецтва. Вось. Пасля вось гэта здарэнне, гэта катаклізм, калі была знішчана імперія Эльдар, называецца грехападзенне. Ну, адлюстроўвае тое, што з імі здарылася. І фактычна выжыла, ну, акрамя вось гэтых экзэльдар, которые бы сябе па асобку дзесьці існуюць, і вось гэтых штучных міроў, залішыхшыхся Эльдар, Альдар, залішыліся таксама цёмныя Эльдары, вядомыя як Дуркхары. То яны падчас, то есть яны это тая частка грамадства Эльдар, якая выжыла пасля грехападзення, якая далей пакланяецца, то есть яна прызнала Сланеш как тая, што жажды, так яны называюць. І яны як бы сталі прыхільнікамі гэтага бога і фактычна далей працягваюць сваё такое існаванне у месцы пад назвам Камарак. Гэта бесконцы і немажлівы горад, які існуе у кармані павуціння, дзе, собственно, дзе ўласна абітаюць друкарі, ўсё, чым яны займаюцца, гэта ўсё тым жа дальшым генанізмам, гвалтам, набегамі на любы іншы раз, у тым ліку, на імперію чалавецтва, зборам рабов, гвалтам, ўсё па кругу. Слухай, тут пытанні адразу ўзнікаюць. Па-першае, як знішчалі альдары, калі яны бессмяротныя, у іх гэтыя крысталы з душамі ёсць, іх, ну, знішчылі, яны перарадзіліся і нармальна. Значыцца, напэўна, цябе альдараведа трэба дакладней пытаць, таму што я глыбока ў гісторыю альдараў не ўхадзіў, но агульны сэнс такой, што пакуль не было гэтага разлому, то яны, ў прынцыпе, пры дапамозе как бы сваіх тэхналогій, магутнасцяў псіхічных, яны маглі з варпа перараждацца. З тым момантам, як з'явіўся Сланеш, то як толькі альдар умірае, то яго душа пажыраецца Сланешам. Так. І каб душа Альдара не была пожрана Сланешам, то яны заковуюць душу цяпер Альдара в вось гэтай камні душ. І фактычна, камні з'явіліся пасля, ўсё, зразумеў. Калі я не памыляюсь, мяне могуць кінуць камянямі і лайном, но... Ну, калі што, паправіць у каментарах. Да, но фактычна зараз выглядае ўсё такім чынам, што душы Эльдары надалей жывуць у гэтых камнях, і бываюць вось гісторіі, напрыклад, дзе титаны Альдары, яны кіруюцца альдарамі близнюками. І калі адзін што за титаны Альдары? Ну, таксама здаровыя, магутныя канструкты механічныя з вырашаныя з тэхналогіі Эльдар, і вось каб імі кіраваць, патрэбна, каб былі Эльдары-блізнюкі. Зразумела, што шмат Эльдар зараз не нараджаецца, калі загінае блізнюк, то его вось садзяць гэты камень назад в титаны, і, в прынцыпе, ён дальше можа ім кіраваць. І так, у прынцыпе, з усімі штучнымі канструктамі у Эльдар працуе. Ну так, это максімальна агульна тлумачыш. І яшчэ пытанне, яны размнажаюцца, атрымліваюцца? Ну, калісьці маглі размнажацца, просто калі яны бессмяротныя і яны размнажаюцца, то яны павінны былі запаланіць гэты сусвет. Ну, фактычна адбылася, просто што пасля знішчэння ўсёй цывілізацыі Эльдар, у них как бы іх не так, чтобы шмат засталося, чтобы адбудаваць за 10 тысяч год што-небудзь. Яны, в прынцыпе, сильна абмежаваны тым, што Сланеш існуе, і яны робяць все максімальна у тым накірунку, каб ізаліравацца ад гэтага сусвету максімальна. Но все равно іх ёсць свае какие-то ідэі на контур, як рабіць, што рабіць у гэтым сусвеце. Яны таксама вельмі моцныя псайкеры, яны вельмі шмат займаюцца тым, што прадбачаць ніці лёсу,
намагаюцца неяк на гэты лёс уплываць на глобальна галактычныя падзеі. Ну як гэта эльфы в прынцыпе умеюць. Па сваёй натуре яны ўсе вельмі высакамерныя, для них усе іншыя расы гэта меншыя расы, то бок яны самі сябе лічаць, ну то есть максімальна амбіцыёзныя, все равно застаюцца ўся гэтыя парэшткі их грехопадения, они дагэтуль у іх пасошваюцца. Максімальная надменнасць і максімальная чэсвая, скажем так. Ці былі які-небудзь выпадкі скрэшвання іх з людзьмі, напрыклад? Ці яны да гэтага не апускаюцца, скажем так? Максимы были, максимы ты где-нибудь в каком-нибудь фан-лоре знайдешь, где некое взаимодействие помеж людьми и эльдарами отбывалось, але это такое... Нетиповое, так? Максимально нетиповое, но вот амаль немагчымае здарэнне, потому что ну, для империи мы человек из-за того, что под час раздора, разладу усе галіны человечества по всей галактике так ці інакш яны... ну, на іх нападалі ўсе, хто не толькі мог, усе ксенасы, то сённяшняя палітыка імперіі, што ўсе ксенасы, мутанты, еретыкі, ўсе нашы варагі, і, в прынцыпе, там эльдар, орк, неважліва, ўсе на адзін сорт нашы. Всіх трэба знішчаць, што імперіі далей. Гэта, дарэчы, маё наступнае пытанне. На сённяшні час, на 41-е тысячагоддзе, для імперіума ўсе ксенасы ворагі, у тым ліку эльдары. Так. Так, но бывае час ад часу здарэнні, калі яны могуць супрацоўнічаць супраць агульнага ворага, вядомыя і такія гісторыі, напрыклад, вось эта эра Індомітус, то што распачалася вось недавно ГВ з воскрешэннем прымархаў, то бок там яны задзейнічалі лінейку эльдараў, што гэта менавіта яны таксама паўплывалі на гэтую лінейку эльдараў, у выніку яна там пайшла. Так себе не вышло, все эти персонажи никуда далее не пошли, но как бы империуму перезапуск дали. То есть они за все докируются своими интересами, своими думками, то бок подчас Ереси Хороса, например, там совет таких умовных галактичных иллюминатов, у склада яких так само уходили некоторые уплывовые альдарии, у их вогули их удел у Ереси Хороса было у тым, чтобы подначивать империум знишить самого себя у громадянской войне, как бы Хорос перемог, и у вынику от колькасці душ, которые хаос пожрет, то хаосом самосхлопнется. То есть у них был такой план. То есть они подливали масло в огонь таким чином. Ну, есть разные фракции, разные ставления у разных персонажей. Например, там Ультран, Эльдрат. Боже, я мне зараз фанаты говном закидаю, что я не помню докладное имя, но Эльдрат Ультран — это один из самых уплывовых альдарі, які існуе ў сусвеце, самы стары з іх. І вось ён падбачыць то, што ўсё-такі чалавецтва гэта тое, што павінна знішчыць хаос. Толькі каким чынам, ну, максімальна жорсткім і ўжасным, якім даступен вархам. Дарэчы, наконт фанатаў. Фанаты наўрад ці будуць глядзець нашы выпускі, таму ў нашых выпусках толькі зацікаўленыя людзі нас глядзяць, таму не саромімся. Ось. І але мае фанаты, якія глядзяць гэты выпуск, дакладна накідаюць мне за тое, што я сказаў, што вялікі выбух быў 60 мільёнаў гадоў таму назад, таму што ён быў 13,7 мільярдаў таму назад. Ось, я тайм-кодам гэта паставлю, каб людзі не пісалі. Ну да, дакладна. Просто што асноўныя падзеі ўжо з разумнымі расамі у сусвеце Вархамера на там 60 мільёнаў гадоў таму адлічваюцца. Тут у мяне яшчэ пра альдары засталося апошняе пытанне. Ты казаў, што ў іх былі свае богі. А што гэта за богі? Што гэта за істоты? Таксама нейкія істоты ў варпе, але не дрэнныя. Ці што гэта такое? Ну, фактычна так, у іх былі свае богі. Я ўсіх дакладна не памятаю. Так, яны існавалі і ў варпе, яны маглі іх аспекты з імі ўзаемадзейнічаць і прызываць іх у рэальны сусвет. Самы вядомы, іх бог вайны Кхаін.
кровавы бог, умоўна кажучы, які была іша багіня жизни, это фактычна эльдары былі её дзецьмі. Вось, зараз это іша Нургал, у выніку бог хаоса затачыў её в сваём тлетворным саду і выкарыстоўвае, то есть там фабула такая, что бог хаос и разложение Нургал, дедушка Нургал, как его любят называть, потому что дедушка добрый, он себе подарит, он себя любит и обожает, главное съешь его супчик. Вот. И он у своих тлетворных садах, в своей избе, он занимается тем, что он робит разные там язвы, болезни, яды, и вот эта богиня Иша, богиня життя, она является его узником, и он на ее тестируется. Ягоная любовь да и я заключается в том, что я на ее тестирую все свои выпробы. Ну, а она как бы богиня бессмертная, она за все допереждается, она как бы... Ну, и плюс она у закладниках, у его всех этой тысячегодзе. Все остальные боги, она вот у всех не... Зараз не прилишу, потому что я докладно пантеон Альдар не памятаю. Ну... Приблизно кажучи, там все боги, как у греческих богов были. То есть, и подчас, это так коротко проводить аналогии, подчас грехопадения все они фактически были знищены, кроме этой Иши, и, боже, который является богом Орликина, обманщик. Это смеющийся бог в горах. Да, и я это узгадал, потому что у меня просто зараз отшинена сторонка, я хотел про Орликин так само крыху спытать, что это за подвид такие эльдаров? Орликины — это такая межгалактичная трупа акторов, главное их... ну, то есть это эльдары, яны все фактично апрануты, коли ты зараз глядишь на Марта, яны все выглядят как орликины, яны з'являются таким особной фракцией и от Альдар, и от Друкхари, яны максимально до них нейтральны, яны у них есть свой особливый лор, який я так докладно не веду, яны перемешаются у павуцінні, у них так само свои там особливые задачи и накірунки деяльности у подтримки, умовной подтримки относин помеж Эльдарами и Друкхари, то есть они могут как envoys по-ангельски быть помеж іншими, то есть они могут выконывать некие специальные загады своего смеющегося бога, з'являющегося со своим театром постановы на какой-нибудь поле битвы внезапно и показывать представление своим глядачам, а глядачи это ты космодесантники, которые раптом побачили орликинов, которые просто их косят как коса траву. Вот так, ну, такая как бы у них лор. Докладнее мне будет складно расповесить, потому что я за Эльдар не гонял, эльфов особисто так и не люблю. Все харе, все нормально. Больше ничего не растлумашу. То, что ведаем. Что ты ведаешь, может быть, про Инари еще, перероджённые? Інарі — гэта новая фракція, якую ГВ з развіццём лора 40-тысячніка, з воскрешэннем примарха Рабаута Жалімана ввела... З апошняй редакцій, як я. Да, то бок іх, ну, яны пачалі накідываць такую тэму, што у Ільдар пачала фарміравацца новая фракція з новым... умовным богом, який створюється із-за того ладу життя, якого після грехопадіння Ельдари несли, із-за огромної кількості смерті, увагу у односину со смертю, як у їх усього це відбувалося, фоном почав народжатися умовний бог смерті і ніяд у Ельдар, і якби нова фракція ось гэтых інарій, яны ось поклоняючись их, их мета была народить гэтага бога Ініяда, тому что их вера была у тым, что менавіта з нараджэннем Ініяда у них з'явіцца можлівасць перамагчы сланяш, вызваліць Ішу і, в принципе, штосьці з гэтым зрабіць. І вось гэта ідэя Ініяда, яна пачала пад сабой, то есть там у неё была это Іврейн, фактично мессия этого бога, Эльдарка, она была с какого-то штучного мира, у ее там складанный лёс, где она у вынику трапляет для Друкхари, она была их рабыней, в итоге она и вышла из их рабства, у вынику она начала там объединовывать разные фракции и Альдар, и Экзо-Альдар, и на этих Друкхари. Вот, и они...
как бы апошнюю ролю, якую они сыграли, то у тым, што яны дапамаглі возрадзіць работы Жалемана, как бы это галоўная частка, якую они сыгралі. Зараз их лор немножко, наколькі я разумею, прызупынен, потому что не вельмі был цікаво написан, вельмі шмат супрэшню, я так разумею, ГВ увогуле, пакуль вы вырашылі его прызупынен, то бок это недавняя з'ява. Дарэчы, это пытанне не ў кантэксце, але ўсё ж такі мы бачым, што і ў імперыуме чалавецтва, і ў Альдары ёсць такое, што яны пераходзяць на бок хаосу. А ці бывала такое, што з боку хаоса павярталіся назад людзі? Ці калі тебе хаос бянтэжу захапіў, то ўсё, ты ўжо там назаўсёды застаешся? Ну, с большего это подсуилось, как ты описал, что ты там заусёды застаешься, але есть разные истории, например, есть легион проклятых, это так, известный такий миф у Вархаммере, что под час самой жорсткой необходимости до войска империи, империям на допомогу з'являются некие призрачные вайры-космодесантники, покрытые космией. Это Владар Перстёнков. Яны з'являюцца, яны ўсе пакрыты іконамі смерці і шкілетаў, яны іх недаспехі пылаюць, яны раптоўна знікаюць, з'являюцца на полі брані, яны ўсё знішчаюць, што павінна, і так жа раптоўна знікаюць, ніхто не ведаюць, хто это, што это я. Ну, і історія, как бы, лор тлумачыць гэта так, што адзін з ордэнаў касманесанта аднойчы зашедшы ў варп, ён там страціўся. То есть он не страціўся ў варпе, яны былі пожраны іх багамі, но менавіта іх душы гэтых адептаса стартас, яны былі настолькі моцныя і чыстыя, што яны перарадзіліся в сваём стремленні служыць імперію і імператору чалавечства, яны засталіся вось такімі эфемернымі прызыкамі варпа, якія прыходзяць на дапамогу імперію ў час неабходнасці. То как бы, ну, адказваючы на твоё пытанне, што оно прям так, что ты можешь, что на сторонку хаоса, то не отбывается, но бывают вот такие больше цікавые истории. Мне приносит асалоду то, как жирно идут спасылки до классичных творов фантастичных. И оно так непогано иде. То бок, кто-то мог бы сказать, что о, тут такая спасылка жирная, ось сперли оттуль. А так глядишь, и вельми добро у сусвет вкладается, и асалода от того, что спасылочки есть. Ну, мы же с тобой узгадывали на першем выпуску, что фактично Вархаммер — это мультивселенная разных вселенных. Так, и... так. Как бы натхнение до створения гэтага сусвету, оно черпается из разных крыниц, як из інших. И выглядая гэта натуральным чыном, потому что Вархаммер — гэта працяг нашей рэчаіснасці, и чаму не? Чаму не, да. Добра. Кого далей возьмем? Возьмем некронов ці орков? Ну, в принципе, мы можем просто перейти до темы войны у небесах, как бы зразуметь, что, где, якую роль адыгрываў. Давай. Ну, тут патрэбна, напэўна, пачаць з некрону, то вось тыя 60 мільёнаў год таму, пераносімся туды, разумныя істоты ў галактыцы пачынаюць знікаць як самі сабой, так і штучна знікаць пры дапамозе старых. І некроны, яны атрымалі, так сказаць, у іх самы цяжкі лёс быў. Яны былі з планеты, у якой вось... Всем было максимально экологично недобро. Был тонкий, дырявый стратосферный слой. Яны постоянно, у них было вельми складанное короткое житё заўсёды. Яны хутка гинули, яны заўсёды были физично слабые. И, как бы, ну, тем не меньше, мне удалось побудовать свою, как бы, галактычную цивілізацыю, некі кавалачык, но яны заўсёды страждалі, то есть нават калі яны са сваёй роднай планеты ўжо выйшлі далей у космас, как бы вось гэтая натура слабкасці, яна за імі ўсё роўна далей іх пераследавала. І калі яны сустрэлі старых, то яны папрасілі іх дапамажыць нам, как бы, ну, вы такі умныя, вы такі магутныя, вы можаце нам... Да, фактично боги, то есть вы такими эмоциями уладарите, что допоможите нам, как бы,
вылікавацца ад, да, узмацніцца. Но старым как бы на тыя расы, якія стварылі не яны, яны ім былі побаку, яны ў прынцыпе праігнаравалі расу некранцір, бо тады яна называлася не некроны, а некранцір. На што некранцірны іх вельмі моцна пакрыўдзіліся, яны паспрабавалі учыніць вайну са старымі, што для іх пайшло не вельмі добра, і старыя адпіхнулі кудысьці на далейшы кут галактыкі, дзе ў прынцыпе планавалася, што яны в прынцыпе і вымруць там некроны. Но у адной з сістэм яны сустрэлі такіх істот под назвай Ктан. Кто такие Ктан? Фактично это боги реального сусвета. То бок гэта изначальные вот гэты физичные какие-то силы, якія з'явіліся самымі першымі у галактыкі. Гэта космічныя энергіі, которые на той момант яны фактычна яны не былі ніякімі свядомымі істотамі, но яны займаліся тым, што яны пажыралі зоркі просто. То есть яны ад сістэмы ў сістэму медленна. Да, медленно себе кочевали, скажем. Кочевали, пожирали зорки, спокойно себе жили. И тут яны сустрелись с Некрон, ну как Некрон, натыкнулись на Ктан и как бы усталевали с ними взаимодействие, что в принципе Ктан, их там так само невеличкий пантеон этих аспектов, там этот Цыграх Великі Абманчык, это таксама, наколькі я, калі я не памыляюся, то ці это асобны бог Эльдар, ці он таксама з'яўляўся ўвасабленнем Ктан. Ось, гэты дракон пустэчы, пра якога мы размаўлялі пра у першым выпуску, якога закаваў імператор на Марсе, то гэта таксама асколак вось гэтага Ктан, ёсць этот Чакай, атрымліваецца, што Ктан, яны самыя наймагутнішыя істоты, яны магутней старых. Да, яны наймагутнішыя істоты. Бо хаоса, ўсё стрэлі. Но яны ніяк не датычацца варпу, то есть яны чыста энергіі рэчаіснага міру. Фізічнага, так. І, ну, фактам, што яны, когда некранты з імі усталявалі ўзаемадзеянне, яны ім прапанавалі наступнае, што мы вас пазбавім ад усіх вашых пакут, усё, што вы хаціце, галоўнае, што трэба прайсці там працэс біоперэноса, гэта было. І лідэр некранціры сёння вядомы як безмоўны цар, ён в прынцыпе выдаў эдык, дзе ўсе некранціры павінны былі прайсці вось гэты пераходны этап у біоперэнос. Што это фактычна за біоперэнос адбыўся? Яны ўсе атрымалі новыя металічныя целы некронаў. Іх душы фактычна былі пожраны ктанамі. Значыцца, все некроны за выключэннем самых уплывовых сталі просто бездушнымі машынамі, то бок яны пераўтварыліся ў сучасных некронаў, то есть вось гэтых металічных тэрмінатараў із насамрэч тэрмінатараў, яны так і выглядаюць. Да, яны фактычна выглядаюць як тэрмінатары, яны нават не трэба далёка ісці, пайсці ў трэцюю рэдакцыю, як выглядалі некроны в трэцій рэдакцыі, это просто калька з Т-800-х, то это как бы, ну, вось яшчэ адзін прыклад Франкенштейна, які прырос да Вархамбер. Ну, как бы, вось во всех фэнтэзі ёсць какие-то некроманты. Ну, ось он некроны, калі ласка, у вас у технофэнтэзі. Ну, и далее... А что яны ўзамен аддалі? Яны аддалі свои душы, но фактычна атрымалі бессмяротнасць. Но тым самым яны сталі рабамі Ктан, которые... І то бок рабілі тое, што трэба было Ктанам, я так разумею. Да, і яны фактычна Ктан развязалі вайну са старымі, таму што Ктан яны просто іх как бы мэтай было как бы пажыраць усё, што выдае энергію, как бы і старыя бачылі ў гэтым велізарную пагрозу, канешне ж, ну і распачалася вайна ў небесах. То бок Ктаны натравілі перароджаных некранціру некронаў на старых, пачалася вайна ў небесах, і падчас гэтай вайны старыя ў дапамогу стварылі сябе шмат расаў для вайны, у тым ліку Эльдар,
як сваіх самых магутных дзяцей псіхічна адарённых, і кроркаў, брут форс для вайны з некронамі, для бесканечнай вайны з некранцір. Слухай, тут адразу пытання, чаму ктаны просто не пайшлі на старых самі? І чаму старыя нактанаў не... Ну, тыпу, навошта ім было ствараць расы, калі можна было просто разабрацца сам насам? Ці гэта не паясняецца неяк? Слухай, напэўна, я цябе дакладна не патлумачу там матывацыю, чаму яны 60 мільёнаў гадоў таму вырашылі адзін за днём ваяваць, но факт в том, што просто так ктан не маглі дабрацца да старых. І просто так іх знішчыць. І ім наадварот. І... В принципе, на гэтым падмурке яны там і ваявалі. Okay. У выніку гэта было, доўжылася вельмі доўгі час. Там был фактычны стейлмейт. То бок ні туда, ні сюда. Яны бесконца, бесколькасныя цывілізацыі былі знішчаны. Шмат, то есть, біблейскіх циклапічных масштабаў там была вайна. Яшчэ значна горш таго, што адбываецца ў сучасным Вархамере. І фактычна ўсё закончылася тым, што падчас гэтай вайны старыя яны пачалі, і Ільдар, яны вельмі шмат выкарыстоўвалі псіхічныя энергіі. І па той час варп, ён быў адносна спакойным, ён не быў такім агрэсіўным, як сучасны. І ўся гэта актыўнасць у паралельным сусвеце, эмоцыі, гвалт, ўсё, што гэта напаўняла, яно как это не забянтэжыла, узгадывалі на прошлым падкасці гэтае слова, ну, закрапціла сусвет варпа, і пачалі адчыняцца разломы таких из варпа, адкуль пачалі з'яўляцца варп-паразіты, якія пачалі пажыраць просто ўсе варп-адчувальныя істоты. І такім чынам по ходу. То есть из того лора, який как бы знаем мне, мабуть, там зараз щось змінилось. Ну, таким чином, десь були знищені старі, некрони у цягам часу з тих, що заставалися свідомими, то есть це були самі топові владари династії, то бок, тому що вся структура некронів, вона така адлюстровує эту некую египетскую династию, каждый мир гробница, потому что яны заўсёды, ну, их культура заключалась в том, что яны прятались от сонечного светла, яны будавали велизарные пирамиды, у их хавались, и там их отбывалось все громадское социальное жыццё. А на что яны хавались от сонечного светла? Потому что радиация их максимально знищала, им треба было максимально заховываться у своей катакомбы, как бы дольше жить. Это ну, подчас, когда яны были некрантирами? Ці ўжо калі не крутым, да, так сама. Да, не кранцірамі, да. І, ў прынцыпе, гэта рыса, яна перекачувала ў некронаў. Так, яны па стылю, па дызайну, ну, вот, можна на них паглядзець, яны тут трошкі нешта егіпецкіх вот этих фараонаў яны адлюстроўваюць. Ну, іх там і ў... Ну, давай. Ось, і саме, то есть, свідомасць засталася літеральна там у топовых уладароў династіі, у безмолвного царя, некаторых некронаў, які умовно былі вось гэтымі генералами, праводниками усіх 99,9% некронаў, которые былі просто бездушнымі, безвольнымі рабамі. Нектан. І у некаторый момант, я вось тут дакладна не памятаю, тому што гісторыю некрон в кодексах пачалі адчыняць больш дзесьці там у 7-8 редакцыі, калі я ўжо не так пільна сачыў за падзеямі. Но сам факт у тым, што ў некаторы момант некроны пазбавіліся ад уплыву ктан, яны абернулі ўсе тыя тэхналогіі, супер прадвінутыя тэхналогіі супраць ктан на то, каб іх знішчыць, но яны не могуць іх знішчыць, таму што яны з'яўляюцца аспектамі фізічнага сусвету, яны іх просто разбілі на асколкі і закавалі ў розных такіх тесерактах. І раскідалі далі па галактыкі, вось час ад часу ў гісторіі Вархамера можна натыкнуцца на гэты асколкі ктан. Ось, і пасля гэтага некроны паглядзелі, што адбываецца з кроркамі, каторые, как бы,
были дисциплінованими воїнами, но были только созданы для тотальной войны, глядячи на то, як эльдары будують своє громадство, глядячи на то, як пожирають ось гэты варп паразити у старих, вони сказали, так а що ми безсмертні, ми просто пойдемо, ляжемо спати, і вони всі помруть. І вони... Да. Ось такий відказ на гэтае питання. Да, літерально безмолвний цар, це вищий фараон Уладар Некрону, і він видав едикт, що всі запускаємо протоколи сна, всі династії пішли у свої гробниці і всі лягли спати мирно. Безмолвний цар у виніку не пішов, как бы розуміючи, що він сотворив со своїм народом в такому... в само наказание он вырешил не класться спать и далее там вандровать по сусвету и шукать способы повернуть сведомость до своего народа. Ну и в принципе некроны спали вот все эти 60 миллионов годов и уже под час там 30-40-го тысячи годзе, как бы, они начинают потрошки просынаться, потому что за гэты час шмат миров катакомб было знищено, там шмат историй, коли человечество те иншы расы заселили некую планету, это поднялось мир гробница некронов, и они просто там раптовно на них натукались, обуджали некронов, ну и как бы там с некронами воевать это такое, типа, без шансов. Они как бы там апокалипсис устраивали еще до того момента, как они народились. Это тут с какими-то археологами воевать, там, не без шансов. Ну и, в принципе, ось они потрошку нарожаются, и фактично они являются одной из головных угроз, погрозов для Империума и для сеттингу. А я так разумею, что те некроны, которые зараз обуджаются, и они все еще збентежены, и они все еще, как это, под уплывом безлуздицы, которая на их нашла ось тогда, в те часы. Да, фактично так, і ось гэты довгі мільйони год сну добре не повпливали на ті рештки свідомості, які засталися у тих свідомих некронів і несвідомих, то бок літерально є таких у некронів культ свіжевателей, гэта ті некрони, які і так піддались ось гэтым, яны ўсё роўна какая-то істота ўнутры гэтых механічных канструктаў, яна жыве. І яны настолькі выпадаюць у некае безумне, што яны шукаюць спосаб павернуць сваё фізічнае цела, і яны просто сходзяць с ума і нацепляюць на сябе кожу сваіх врагов. Это культ свежевателя называется, намагаюшыся таким чином повернуться на стан... Да, то есть и это проклятие, на которое, апошнее проклятие Ктан, которое наслали на расу некронов, чтобы они вот так вот деградовали. Это одна из головных проблем некронов, потому что они тупо сходят с ума. Вот там существуют разные так само культы знищальников, но главная их тема, что в принципе все живые истоты должны быть знищены. Ну, как и у всех некромантов. Ага, то бок яны ворагі, те, хто прышынаюцца, ворагі ўсяго жывога атрымліваецца. Угу. Можна так сказаць. Глядзі, той маўклівы кароль, ён так. Ён не збянтэжаны, ён усё разумее, наколькі я разумею. Ну. І ён не жадае, каб усё жывое памёрла, так? Я до того, что те некроны, якія не страцілі самасвядомасць, яны типу не ворагі для ўсяго жывога. У іх, так скажем, калі вось у Эльдар ёсць ЧСВ, то у гэтых ЧСВ на X100, то бок яны, в принципе, сябе лічаць галоўнай ветвю эвалюцыі ўсяго, што толькі можна, ўсё астатняе жыццё, якое можа існаваць, яно павінна быць знішчана. И они навык, это, видишь, это как просто мухи какие-то для них. И у них, в принципе, когда они пробуджаются, некроны глядят на фактично оценивают эти некроны как некую этот плейг, как запамятовал слово. Ну, как
пандемію жизни. І гэта пандемію треба зупинити. Зашмал жизни, і как бы треба все знищать. Так, калі параўнаць Некрона, напрыклад, з касмадэсантнікам, хто будзе мацнейшы? Ну, глядзі. Просто каб разумець узровень трындзіца. Скажем так, не то, что яны равны, адептусы старту смогуць і перемагаюць час ад часу Некронаў, но фактычна Некроны значна сильнее, у них значна больш продвинутые технологии. То бок гэтыя пушки Гаусса, якія звычайныя воины Некрон, кожны з іх маюць, яны одним пострелом могуць знішчыць космодесантника з його біоінженерії в супердоспехе, то бок яны там фактычна шлёпаюць іх як як камароў, то яны вельмі магутныя, і праблема ў тым, што ты фактычна не можаш знішчыць Некрон, таму што яны створаны з такога метала некрадзермес, нет, это из Avengers, по-моему, мне. Короче, какой-то некрометал, который фактычна, если ты знішчаешь Некрона, то ён так ці інакш восстанавливается ізноў. А калі ён не може восстановиться, то його телепортують назад в гробницу, ён там перераджається і ізноў йде вперед. То есть, типа, яны як би трошечки безсмертні. Ну, їх убить махчима, но і імперіум, і космодесантники за ними воюють, час от часу перемагають, час от часу больше нет. Я чув, що некоторые... то ли механіку, то ли хто спеціально пробуджаюсь Некронаў. Гэта мне падалося, ці ёсць такая манса, што там трэба абудзіць Некрона, каб нешта, нейкую выгаду з гэтага атрымаць? Тэарэтычна маглі быць такія гісторія, мабыць, просто дакладна не сустракаўся з такой лінейкай Вархамеры, но как бы сустрэць адептус механікус, который там находзіцца на Некронаў з нейкай асаблівай мэтай, гэта цалкам магчыма. Потому что фактично один из ктан, вот этот дракон пустоты, его аспект был то, что он машинерия, это его как бы ягоный аспект. И это фактично той ктан, это той амнисия фактично, якому поклоняется культ механикус. Тому для их некроны вельми цікавыя. Конечно. Потому что некроны были поражены этим аспектом. Гляди, еще у истории некронов есть такие... такая істота, як калекціонер. Ці ведаеш, хто гэта? Гэта маўклівы кароль, які паляцеў шукаць. Гэта транзіт несчаслімы. Его зовут. Так, што гэта такое? Ён фактычна калекціонер, у него ёсць хобі, ён увесь гэты час ён таксама, я так разумею, не клаўся спаць з усімі. Ён займаўся калекціоніраваннем усяго, чаго толькі магчыма ў галактыкі. Там ад нейкіх артэфактаў до нейкіх особу сусвету Вархаммер до целых там, мабыць, ему сподобалось некое поле брани, и он может просто это поле брани, у него есть специальный такой свой музей в своем кармане реальности, где он хранит всю эту коллекцию. Там представлены могут быть какие-то уникальные кустодусы, какие-то уникальные герои Империума, другие расы. Там, в его коллекции есть первые крорки про отцы орков. То есть у него там все, что заводно есть. Восят куль Марвелс, ты бдели идею с коллекционером. Да, Максима, ну, просто коллекционер у Марвел, на самом деле, он больше гандляр, а вот этот господар, он соправданный коллекционер. И вот, например, вот этой подзеи Эра Индоминтна, то, что Каликадия пала, до речі, треба трошки зараз звернутися до гэтай теми, то там Транзін Несчастлімы так само брав как бы ускосний удзел, каб бы допомогчи супрацьстояти силам хаосу. Сенсу в тим, що, коли я не помиляюсь, що Некрони побудували накади, такі пілони, які стримлювали уздіяння і матеріума на речі на фізичний сусвет. І гэта планета, яна знаходзіцца вельмі недалёка ад вока жаху. І навокал гэтага вока жаху існавала шмат сістэм, дзе былі пабудаваны такія пілоны, і Кадыя, в прынцыпе, з'яўлялася цэнтрам вось гэтай сістэмы. І гэтыя пілоны, яны стрымлівалі вось тое самае пранікненне варпа ў сусвет. І менавіта на Кадыі
ось Лоргар Аврелиан знайоміться з істотами хаосу. Фактично, там він знайоміться з культом тих людей, які поклоняються богам хаосу. І вже значно пізніше, коли якби, завоювали Кадзю і Імперіум, тому сталювався, він став крепостю Імперіума, саме передовою перед Воком Жаху, якої в опошній редакції Абадон знищальник, і він за своїм чорним крижацьким походом вирвався із Іматеріуму, напав на Каду, і там фактично все скончилося тим, що планета була знищена, цілком пілони були знищені, і в момент, як тільки ці пілони були перестали існувати, відкрився велізарний розлом в варпі про усю галактику, яку поділив усю галактику на дві частини. І обмежував, тобто там з'явився фактично темний імперіум, який цілком зачинений від світу астрономікон, і кусок імперіуму другий застав свою другу полові. Тобто це ось... Це ось відбувалось недавно, скажімо так. Ось це зараз 9-10 редакція, яка все розвивається. А навошто колекціонеру треба було допомагати ці пілони створити? У його були ніякі мети там нешто у колекцію забрати? Ну, він на Каді... Кадзі керував великий генерал, боже, не Ярик, а як-то його там... Ярик був на Армагеддоні, а этот, боже, усе по імену вже пам'ятаю. Короче, там був... Нічого. Кадзі каже, там був суперпафосний імперський генерал, який був пафосніше всіх космодесантників в місті взятим, тому що він керував, блядь, Кадзі, яка стояла на самому переді, яка завжди воювала. Тобто там з 4 років вже люди починають вчитися війні, тому що їх один льос на цій планеті, це те, що до тебе прийшов Абадон. Да, і якби ось у час взриву планети Транзін взяв, замість того, щоб ось гати герой Імперіума погиб, ну, кому ти мені сподобаєшся, братан, я тебе ось у свою колекцію в стазі запіхну. Це просто його таке безумне хобі. Тут... І при гетим, я так розумію, він не буйний, гэты колекціонер. Ну, то бок, у не сенсі? Такі, що... У сенсі, що він не знішає все живе, а він там може знішити тільки щось, каб отримати у колекцію новий об'єкт. Ну, напевно, так. Ну, розумієш, ось... Я просто намагаюся зрозуміти, чи можна з некронами домовлятися. Можливо. Є історія, де орден... Кровавих ангелів, анілів, вони сутикнулися на одній планеті в битві з військами безмолвного царя, але під час цієї битви туди приперлись тираніди, про яких ми далі порозмовляємо. І некрони, розуміючи, що це погроза значно більша, ніж імперіум. І імперіум, в принципі, із-за того, що варіантів ніяких не було, вони, ось, лідер... боже, как его? Реально все имена повылетали, не пам'ятаю. Данте, ось, керівник ордена Кровавих Анелов, нащадок Сангвіні, і він как бы об'єднався з безмолвним королем, і вони разом дали отпор Ніконам, що, в принципі, чим за... Тиранідам. Да, тиранідам, в принципі, вони разом з Ніконами об'єднались, дали отпор тиранідам, і, в принципі, на гэтым разійшлися, і на чим ён заробив повагу безмолвного царя. Круто. Як би вони стояли на одним боку. Тобто, боку час від часу, да, час від часу є такі з'яви, но... Окей. Это так, добре. Аказія. З некронами розібралися, давай рушить до орков. Моя любимая раса. Орки. Да, ось арководи мене будуть докладно закидувати лайном, тому що ось, наскільки я пам'ятаю, ось всіх, хто водив орків, вони такі, це особливі люди, у них завжди особливий якийсь свій настрой. Тому що вони в це вірять, вони вірять у свою правду. Да, орки – це нащадки ось тих самих кроків, яких створили... Старые. Старые для войны у небесах. И как бы зрозуметь сучасных орков, треба зрозуметь, кто такие были крорки. Крорки — это были супер-мега-атланты зеленого колеру, там по 3-6 метров в вышине, то бок яны с тягом часу становились, то есть
з'яўляецца крок, і он толькі расце больш, ці он становіцца больш, ці он памірае, все, там варыянтаў няма. І у той час кроркі, яны былі ствараліся толькі для вайны, і аспект вайны для іх был галоўным, яны былі супердысцыплінаваны, супермотываваны, яны вельмі з павагай ставіліся да сваіх саюзнікаў у твары альдараў і для сваіх творцоў старых. Да, і у іх была такая психічная способнасць, што чым больш оркаў збіраецца, ну, згрутоўваецца, тым мацнее у іх прокая удача, скажам так. То бок старыя надзелілі іх такой псайкерскай здольнасцю, што калі іх становіцца больш, калі яны пачынаюць штосьці рабіць і рэальна у гэтым накірунку верыцца друхацца, то яно ў них атрымоўваецца. То бок неусэнсаваныя такія псайкеры, якія не кантралююць гэта, але яно працуе. Да, і ў іх на генетычным узроўні закладзена веды пра любую інжынерію, якая толькі магчыма. То бок яны нічога не вучаць, у них гэта как бы з цягам іх жыцця, яно как бы натуральна пачынае з'яўляцца, то есть яны натуральна получаюць свае веды са сваіх генаў, якіх заклалі іх старыя. Ну і фактычна яны былі, ну, пушачным мясам для старых у вайне з некронамі, і яны вельмі добра выконвалі сваю задачу. Ну, пасля сусвет, калі ўжо вайна ў небесах скончылася, калі некроны сышлі, альдары пачалі сваю галактыку будаваць, сваю імперію. Я не памятаю, там ці было некі геноцид кроркаў з боку альдар ці не было, но факт было тым, што кроркі все больш і больш, то бок у іх сэнс жыцця был вайны, а калі вайны няма, то яны ў прынцыпе пачалі схлопавацца самі ў сябе, ваяваць паміж сабой, і кожны галіна орка ў рознай кропцы галактыкі, куды бы яны накрываліся, яны так ці інакш пачалі накрываюцца ў розныя такія шляхі вось гэтых здольнасцяў сваіх натуральных, убадаваных у них, то у тыя кланы, якія сёння існуюць у сучасным Вархамеры. То бок, напрыклад, там клан, які верыць тое, што чырвоная тэхніка будзе хутчэй ехаць. Яна насамрэч хутчэй едзе, так? Да, red goes the faster. Ці што фіялетавы колер, это калі ты напрануцца фіялетавы, то ты невідзімы. Ці, ну, шо, ну такого пляна. І как бы, і гэта ўоркава працуе, і цягам усіх гэтых стагоддзяў яны как бы мільёнаў гадоў, яны дэградавалі да максімальных такіх вось прымітыўных пачвар, з максімальным вось прымітыўным пабудаваннем сам іх грамадства, што самы моцны, самы, то есть, узровень інтэлекту упаў настолькі, што там, умоўна кажучы, орк з IQ 80 это будзе самы галоўны, самы разумны, і ўвогуле там недоўга пражыве, таму што дубіна яго закідаюць калі-небудзь. Як бы ёсць унікамі оркаў, якія дарастаюць у прынцыпе амаль да ўзроўню кроркаў, і вядома, што такія оркі, яны і самыя вумныя, і самыя дасведчаныя, і яны будуюць навокал сябе самыя велізарныя как бы лідарства, і яны могуць вось вводзіць гэтыя велізарныя вахі, когда, ну, тому што галоўны слоган у любого орка Вархамера это вах. Та драка ради драки, добрая драка, это то, что нам потребно, это то, что нас цікавіць, все. И, в принципе... Ну, то бок, за все это миллионы лет логика не изменилась. Только война, живем войной, война — это головная солода для нас. Да, то бок, нам им цікаво, где, там, где драка, то туда и нам и треба. Тут цікавая особливость у орков, про якую, бодай, что все расповедают, орки — это грибы? Так, да. То фактично, коли... вось ёсць такая імперская планета, это не кузня, но это один з ключавых міроў імперіума, Армагедон, добрая назва, да? Ну, то так. Она недалёка ад Тэры, знаходзіцца на адным з ключавых маршрутаў і до Тэры. І туды неяк завітаў Арочы Вах, і ў прынцыпе ён больш ніколі, ну, з таго часу
заўсёды там адбываюцца на Армагедоне, тому што колькі бы оркаў імперіум не знішчаў, яны тым не менш там працягваюць існаваць, тому што каб знішчыць оркаў, ну гэта трэба на планеце трэба выпаліць усю планету, тому што каб яны не споры знішчыць. Да, і з гэтых спор, акрамя звычайных оркаў, то есть нараджаюцца гроты, там гречыны, сквігі, гэта как бы пабочныя атрасы оркаў, то сквігі гэта ці іх как бы жывёлы, ці ежа, ці как бы какие-то кані, вьючныя пачвары, што заўгодна, ці яны напічкаюць іх просто бомбамі з катапульт запіхваюць, ну такого пляна, там безумие адбываецца люта, я ж кажу, там у вас ты оркаводы, яны у вас некі трошашкі такія з цікавасці ў галаве, как мне здаецца, по моему асабістаму назіранню. Ось грота, грещіна, гэта такія спамагальныя падрасы оркаў, якія выконваюць за іх усю чорную працу. Да, фактычна. Ну, то, для іх гэта натуральна, таму што старыя заклалі гэта ў іх генетычны код. Табак, з гэтых спор ёсць некалькі варіантаў, што можна вырасці. Ну, больш за ўсё, канечна, вырастае оркаў. І орк, ён праходзіць этап ад звычайнага парня, як яны любяць сябе называць, просто boys. Boys. Да, boys. Да, і як бы чым больш, чым мацней ты становішся, тым уплывові як бы становіцца гэты орк. А мацней, значыць, там... чым больш ты жывеш, растеш ушыр, груба кажучы. Да, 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 то яны не зупыняюць сваё свой рост, то бок становяцца вельмі велізарнымі, здаровымі такімі пачварамі. А што за дзяленне на спецыялізацыі? Там механы, докі, ось докі, лікары, механы, ты якія механіку робяць, гэта як адбываецца? Гэта генетычна закладзена неяк у спорах, ці яны... Ну, гэта вот ты аспекты, гэта вось ты веды, якія на генетычным узроўні старымі іх закладзены, то яны вось у кожным асобным орке па-свойму праяўляюцца. І гэта просто переходзіць уже ў такі фактычна, ну, как бы не ордэн, ну, как бы фракцыі, што вось у гэтага орка ён не ведае, как бы як рабіць тэлепорт, но ён можа з гаўна і палак зрабіць гэты тэлепорт, таму што ў него дзесьці на генетычным узроўні ён гэта просто адчувае, як гэта зрабіць. Ці там з гаўнамі палак зладзіць калі орк верыць у тое, што так, то што палка стреляе, яна стреляе. Да, выдатна. Да, то бок гэта вельмі простае тлумачэнне ўсяго, што адбываецца ў орках. Яно ты верыш, яно працуе, а калі навокал гэтага грутуецца больш оркаў, то яно дакладна пачне працаваць. Такого пляна. Я яшчэ калі чытаў, мне спадабалася тое, як яны захопліваюць планеты. Яны просто бяруць метэарыт, засеваюць яго спорамі, запускаюць гэты метэарыт на планету. І далей усё рабіць, што... Ну, не спорамі, яны сабой как бы засеваюць гэты метэарыт, да, і крашацца просто в планету, да. Бывае такое, што яны могуць прымацаваць туда просто рухавікі нейкі, чтобы спецыяльна крашнуцца. То бок, і яны просто вераць у тое, што гэты метэарыт іх карабель, і таму яны там не загінаюць у космасе, а нармалёва так ліцяць. Яны зразумела пераўтвараюць некім чынам гэты метэарыт, то есть яны будуюць там унутры што-то з гавна і палак, як заўсёды. Это заўсёды такая сметніца бомжа, там дзе жывуць орк, но тым не менш у іх так усё іх грамадства так і жыве. Яны не толькі камнямі падаюць на зямлю, яны таксама могуць і касмічныя караблі будаваць таксама з гавна і палак. І таксама ёсць такая з'ява ў Вархамеры, як Space Hulk, касмічныя халкі. Гэта такі з'явы, это тыя караблі з розных эпох, стагоддзяў, якія былі страчаны некім чынам у іматэрыуме, і некім чынам там могуць сотні караблей у іматэрыуме сплавіцца адзін у адзін, і вось гэта называецца Space Hulk, касмічны халк. І час ад часу такі халкі, яны просто матэрыялізуюцца ў прасторы часу, і гэта таксама адзін з прынцыпаў вандроўкі для оркаў, то бок яны могуць просто заселіць некі такі спейс-халк, і ў некаторы момант он з'явіцца ў прасторы часу, не такі, о, людзішкі, планета, год драка. Все, ось как бы яно так адбываецца. Мне праз гэта, дарэчы, падабалася іграць оркамі, я вось калісьці там крышачку граў, таму што я раней клеіў мадэлькі разныя, там авіацыйныя мадэлькі, караблікі. Да, ведаю. Мне можна было просто взять мой старый корабль, який уже разваліўся, наліпіць туды некалькі прибабахаў з вахі і сказаць, што гэта Space Hulk, і граць гэтым караблём.
Да, фактично для Oracle заўсёды было самое просто займацца конверсией. Ну, конверсия для настолки, калі мы повернемся трошку mm-hmm. тему самой настолки в Wargame, то ты, в принципе, можешь себе набывать набор каких-то моделей, их склеить так, как яны Games Workshop были придуманы. Так. А можешь пачаць некие себе іншие детальки, дробязи придумывать, кастомизировать. Это фактично называется конверсией. То есть ты там можешь... придумать зброю, склеить из разных речей, то есть там фантазия без конца, как бы мастерить что за угодно, и для орков это завсёды было супер просто, потому что ты мог взять любую модель там, те звезды, ну, я думаю, ты ведаешь, это вырубника звезда, те любое инше, те это Максвелл, мне сдается, любой. У меня чел, я помню, она вот из туалетной паперы, из папье-маше рябил, там, потом это фарбовал, и она выглядала не горш, чем пластиковый реч. Насамрэч, сэнсу набываць всякую тэхніку арочую не было, таму што яна была супердарагая, было змашна танней пайці сябе 34-ку некую купіць і любы другі там танк, і его просто взяць, парэзаць, там, чё-то наліпіць, там, чэрэп рага наперед і пафарбаваць просто какой-нибудь зелёный, чырвоный, чёрно-белые шашачкі намаляваць, сказаць, вось гэта мой танк, вось он, типа, таму што уся тэхніка у Орка, у кодексе она прописана там типа варбаги, вартанк, типа машина убивец, банка убивец, типа это может, типа это банка убивец, это типа дредноут, но это что-то ходячее на механичное на ногах. Як оно выглядит, яких оно померов? Типа, ну, тобак там для фантазии у Орководов завсёды было разбегшись за шмат. Про портал я еще хотел спытать. Телепорт. Як працует телепорт? Порт. Типу, што? Тут же ёсць варп, праз які ўсе лётаюць, і гэта страшна. Ёсць паўціне, якое таксама складана. Тут взялі телепорт. Што за халера? Телепорт ва ўсялякім... Там Оракл, ён неяк па-свойму працуе. Напэўна, я ўпэўнены, што там некім чынам гэта тыя самыя технологии, какие у них были закладены старыми, я на неким чином их робить. Как бы ну, там, мабуть, некая науковая, умовная науковая подмурок есть. У Империума варп, телепорт подбывается про варп. Это маленькие такие. То есть ты не можешь просто так взять и телепортироваться куды-то материализоваться супер далеко. То есть это там, мабуть, на соседний корабль на планету. И амаль заусёды тебе потребен некий варп-маяк, на який будет этот телепорт ориентоваться. Потому что сам телепорт здесняется про варп. Коли у тебя нет маяка, ты, в принципе, можешь телепортнуться и николи не материализоваться. Но бывает такое, что при абордаже как бы вот, группа заходу берет, телепортируется в корабль, и половая группа материализуется в стенах. Как бы. Ну, это не вельми ненадеянная технология, ее и користуются только самые топовые чины. Але у орков она працуе, как надо. У орков она працуе недренно, накольки мне ведомо. Добре. Что за великий ваг? У Некронов так само есть телепорт, и докладно, ну, потому что они всеми технологиями, якими максимально они володуют, и телепорт да, речи, там так само свой. Коли про Некронов еще одно питание. А Некроны, они псайкеры, или нет? Они как взаимодействуют с варпом, с материалом? Нет, у них нема душ. Яны не могуць ніяк не датычыцца. Хаця некім чынам усё роўна там калі ідзе маштабная заруба з вялікай колькасцю страт на полі брання, то бог крові і чэрпаў харм, ён такой, вы мне спадабаецесь, жылезячкі. Я бы вас, в принципе, к себе забраў сваё царство хаоса. І мне здаецца, там ёсць такая гісторія, дзе ён каких-то некронаў прыбраў да сябе да рук. Там какие-то истории, где некроны подпадают под уплыв хаоса, яны все-таки ж есть. Но яны не володуют психичными здольностями, потому что, в принципе, те технологии, якими яны там володуют, им... Для доминации им достатково. Что за великий ваг? Крыжовый поход. Это нечто некое... Это некая подея велизарная, или это просто назва любых крыжовых походов орков? Ну, вах это, в принципе, это можно так назвать, как весь гэты процесс пошуку драки, где у нас война, ну, где у нас так, самая веселая заруба. Великий вах это, напевно, то, что отбывается, когда самый таки мощный спецмен орков, и он начинает
То есть добивается таким... Как это... становится таким лідером, таким велізарним, самым большим парнем, что он начинает на вокруг себе гуртовать орков. Это сучасному... не подея, это орк, это мощный орк просто. Нет, великий ваг — это подея, якая створяется тогда, когда появляется вот такой мощный лидер, и он начинает на вокруг себе сгуртовывать больше орков, а как мы помним, чем больше орков сгуртовывается, тем эффективнее их все отримливается, и когда их дохрена, их треба куда-то накировывать. И когда у них есть... некий такий лидер, вот как у сучасном Вархаммере, это Гаскул, который вот зашел на Армагеддон, первая и другая война на Армагеддоне, это его рук справа, и он фактично является таким мессией его, я так разумею, хочет сделать для орков в сусвете Вархаммера, и как бы он ведет, он является лидером этого ваха, и он ведет на самую великую, самую веселую драку всех орков. Ось. И это не раз здралось в истории Империума, была так само, это мне подается, это было на вот уже после Ереси Хоруса, The War of the Beast, это коли один из таких вот великих вахов, и он дошел до Терры, была прям заруба на Терре максимально, где пришлось на вот Кустодесом выходить из Дворца Императора и до, как, решать эти дела. Да, и вот тая подея, то, что мы вот с тобой на прошлом подкасте обмерковывали, когда император передал статус магистра войны Хорусу, вот у них это отбывалось после того, на планете Уланор, на якое это был центр империи вот тогочасных орков, там сидел их самый мощный орк, и вот они... та частка крыжаского похода, она занималась именно зачисткой той частки галактики, где вот эта империя орков находилась. И после того, как они их перемогли, они просто всю планету как бы стерли, реформировали, сделали из нее при допомозе Адаптуса Механикуса велизарный плац для маршу, как бы все легионы, все войски, все там титаны могли поместиться на этой планете и устроили там, это подея называется Триумф на Уланоре. То есть это, ну там жесткая заруба так, с этими орками была так само. Для орка гонор померти? Тены никак не ставятся до смерти? Мне кажется, что у них нема такого понятия на вот как гонор. Для них просто это сама сутность життя, что знайти драку. Коли ты загинул, то есть загинуть орку еще не так легко его забить. Потому что можно ему отсечь голову, пресечь, коли их местовые докторы с долей пришить его до другого тела, то он побежит дальше воевать. Как бы. То есть фактично отруби руку, приведи его к мехбою, и он ему какую-то железяку присобачит с пилой, и она приживется, будет працевать. Он далее побежит рубиться. То есть, у их... Моц веры. Да, у них просто та самая идея, у якою заклали их старые, что они были створены именно для войны, и она стала их как бы основной метой и сенсом их життя. Да, то бок загинуть это увогуле, напевно, нема такого сенсу. Слухай, а калены такие живучие, калены спорами размножаются, их вывести складано, чему они не заполонили весь Млечный Шлях? Ну, это одна из спекуляций, что орки так само являются одной из наибуйнейших погроз для усіх у галактики. Биологичная зброя, по факту. Да, потому что это биологичная зброя, да, докладно ты описал, чем являются орки. Просто факт у тем, что орки, когда их что-то вот этот... нету такого, не заявляются лидеры, которые он объединил, и они завсёды этой вахи, они распадаются, и они уходят у, как бы, самопал, начинают воевать один за одним. Всё, тому... Самонивелируются, саморегулируются. Да, самонивелируются. И это час от часу, и они вспышками то нарастают, то отрастают, но они фактично, как это, просто болезнь такая. Это борщевик. Да, да, это борщевик, орки, это борщевик, Вархаммер. Докладно так и есть. Наступная на шарзе стоит раса, не раса, империя целая, империя Тау. Для меня это самая такая покрытая змроком империя, бо я мало про ее информацию знаю, расповеди про ее, что за она. Ну тут, как и с Альдарами, я так агульными мазками могу это все потлумачить, потому что история Тау не вельми цікавился, не вельми мне уголь это раз было цікаво, потому что Games Workshop ввело их больше ведаешь в свой час для того, как привабить азиатский рынок. Ну, как бы тут... А, она вот так?
Типу. Да, ну тут да, треба как бы завсёды глядзець на лор і гісторыю Вархаммера, што ён з цягам часу ён набывае ўсё больш камерцыйны сэнс, і некаторыя рэчы ў сусвеце Вархаммера здараюцца і з гэтай нагоды таксама. Вось гэта лігі Ватанны, так каб прывабіць гномаводаў з другіх сусветаў. Mm-hmm. Прыкладна такая логіка можа ў гэтым прасочваць. Ну вось, Тау гэта, я не памятаю, якой рэдакцыі яны там з'явіліся, там, мабыць, 14-я, 3-я, плюс-мінус. У сусвеце яны, у сусвеце Вархаммера яны адносна маладая раса, то бок імперіум сустрэўся з імі вельмі даўно, калі яны яшчэ былі прымітыўнымі і неразвітымі, ён у прынцыпе іх не прыняў як за некую пагрозу ці нешта вартае, што патрабуе некага удзелу ці ўзаемадзеяння, яны у прынцыпе залішылі, нічога з імі не зрабілі, і Тау там у іх іх гісторыі то ли 3, то ли 6 тысяч годов уся раз, ну, як цивилизация. И Тау на подчас раковника яна только існує. То бок яны, яны населяют невеличкий кусок космоса, дзе уласны будуюць свою імперію. Іх кастовая система, дзе у іх ёсць каста, якая каста огня, гэта каста воинов, гэта каста воздуху, гэта усе тыя, хто займаюцца кіраўніцтвам іх тэхнікі і тэхналогіі, усе ў них, уся іх тэхналогія на гравіпадушках, таму яны ўсе літаюць фактычна. То бок ад літаючых танкаў да зоркалётаў літаючых, вот это ўсё займаецца каста воздуху, каста вады, гэта умоўна, калі я не памыляюся, грамадзянскае саслоўе. І каста эфірных, гэта як бы самыя псіхічна моцныя ўладары, прадстаўнікі Тау, якія ўласна займаюць вышэйшыя кіраўнічыя пасады ў іх грамадстве. Будуецца ў іх усё на ідэі вялікага блага, ну, фактычна камунізм. І яны гэтым камунізмам актыўна займаюцца у сваім кавалку сусвету. І как бы яны у прынцыпе прапануюць іншым расам далучыцца да іх імперій. То бок галоўная частка насельніцтва імперії Тау гэта менавіта самі Тау, гэта блакітнаскуры істоты з таким вельмі выразным разрезам на твары замест носа, і яны спецыялізуюцца на плазменных тэхналогіях, на стрельбе, на дальнім бою. То бок калі да іх хтось в настолкі даходзіць бліжні бой, то там все. Калі яны паспяваюць всіх расстраляць на далечыні, то яны заўсёды расстрэльваюць на далечыні, яны супермоцныя ў гэтым пляне. Ну, у лоре Вархаммера яны не валодаюць тэхналогіяй варп-двігателя, яны могуць в таком светлавой хуткасці яны перасоўваюцца ў прасторы космоса, таму і іх імперія яна не вельмі шмат і месца ў галактычнай прасторы займае. Ну, тым не менш, яны так ці інакш уже сутыкнуліся з імперіумом, яны так ці інакш сутыкаліся і з альдарамі, і з хаосам, і як бы і ўсё гэта ім не вельмі спадабалася, і там у них таксама пачаўся бясконцы сусвет вайны. У прынцыпе, наколькі я разумею, зараз агульным флёрам лора у Тау не, ну, іх становішча, іх імперія вельмі недобрая, тому што іх пагналі шмат уторгненняў з розных сторонак, ад розных рас, ад розных факцій. У них там была велізарны кавалак вайны з імперіумам, дзе яны, у прынцыпе, імперіуму добра навалялі, но і самі добра трымалі. Там ёсць асобныя ачэльнікі, отщепенцы, можно так сказать, от вось гэтай доктрины великого блага. Но как бы, вось гэта такая агульная фабула гэтай расы. Чым яны атрымліваецца, у лоры яны пакуль што не укараніліся асабліва, так сказаць. Не, яны укараніліся, просто што это, скажем так, да іх звертаюцца менш за ўсё. Ну, по моему такому ўласнаму ўражанню. Ёсць людзі, якія ў настолкі, то есть у настолкі гэта прадстаўлена як асобная фракцыя, у іх там вельмі падрабязна таксама прапісана заўсёды лор, там свой агульны, но як бы цікавасць, наколькі я памятаю, у нас Тау, калі ты ганяеш за Тау,
чувак, ну какой там, ну что ты, ты себе придумаешь. Ну, то есть это было так, это шире. Как-то я, ну, я вот, коли, с другими как бы, фанатами, коли час от часу у жыцці пересякаюся, то я заўсёды ловлю вось гэты вайп. Ну, що ж такое там? Ну, що это такое? Ну, паглядзім, што будзе ў 20-й редакцыі, можа быць, яны паціснець імперіум чалавецтва. Ну, там так ці інакш, што з імперіумом павінна здарыцца, то, як яны развіваюць. Яны не могуць у варп цалкам, яны не могуць уходзіць у імперіум, яны не псайкеры цалкам, ці у іх просто няма тэхналогіі перамяшкання па варпу. Каб перемещаться по варпу, их таких технологий нема, как я уже казал, а на конт того, что псайкеры на цене, то есть вот с этими близкими до псайкерских здольностей володуют вот эти эфирные, это высшая каста, ну, mm-hmm. в сословии и в громадстве Тао, то они некими психичными здольностями володуют, и в принципе мне падаецца, калісьці чытаў там некія гісторыі, дзе і пра таго, што і хаос мог скланіць на сторону ерэсі. То бок яны не абаронены ад гэтага, но яны не так моцна ў гэтым аспекце прыбладаюць, як там альдары ці людзі, якія ў прынцыпе пачалі проста мутіраваць і прадуцыраваць у сваім генафондзе псайкераў. Я крышку не разумею, чаму імперіум лічыць іх ворагамі, калі ў іх ідэалогія вышэйшага блага, і падаецца, што ну нормалёвая ідэалогія, каб усім добра было. Ксеносы. Все ксеносы ворагі, памятаеш аксіому? Зразумеў. Час ад часу там некія агенты інквізіцыі, яны маюць зносіны з Стау, то час ад часу бываюць некія там дыпламатычныя сутыкненні, но асноўным чынам гэта вайна. Час ад часу бывае такое, што Тау прыходзяць на імперскія міры і скланяюць іх далучыцца да імперіі Тау. І людзі час ад часу да Тау далучаюцца, но как бы у супрацьстаянні з гэтым велізарным імперіумам яны не выігрываюць пакуль. Хаця даюць моцных люлей. Знешне они вельмі на чалавека падобныя, ну там акрамя цвета скуры. Ну яны гуманоіды з длиннымі нагамі, калі да, і у іх яшчэ капыта замест звычайных ступняў. Ага. Ну так яны гуманоіды збольш. Усе расы акрамя тиранідаў так ці інакш яны гуманоіды. Ну давай тады да тиранідаў перайдзем. Настала іх чарга. Што гэта за такое, за такая сусветная халера, адкуль яна з'явілася і чаму ўсе так яе баяцца? Таму што тираніды гэта ультыматыўная біязброя. Ёсць невядома, адкуль яны з'явіліся, вядома са Старкрафта. Да, гэта можна сказаць, што я не памятаю, каго яны перш з'явіліся ў Старкрафце зэргі ці тираніды ў Вархамеры, но яны так ці інакш вельмі падобныя ў гэтых двух сэтінгах. Розніца толькі ў тым, што ну там зергі гэта выхадцы з асобнай планеты, якую таксама некія старыя там іх пераўтварылі ў зброю, а тут невядома, хто гэта. Гэта яго называюць вялікі пажыраціль, а тиранідамі іх называюць таго, это першая планета, на якой сілы імперіума сутыкнуліся з тиранідамі. Планета называлась Тиран. І менавіта там пазнаёміліся з вялікім пажырацелем, і з таго, што вядома пра тиранідаў, што яны прыйшлі адкульсьці з па-за краёў галактыкі Млечны Пут. І што яны сабой прысвяляюць, гэта такая форма істоты біялагічная, што іх, па-першае, яны мурав'і, умоўна. У іх ёсць вялікі свой розум. Прям мурав'і, падобныя на мурав'ёў. Прыабрытаюць яны розныя формы, яны больш на чужых падобныя. У гэтым пляне Рідлі Скотта, но узаемадзеянне них адбываецца, у іх ёсць цэнтральны разум, гэта вялікі пажыраціль, які калі флот Улія ён рухаецца праз прастору, іх няма варп-рухавікоў, яны рухаюцца проста праз прастору. У іх усе тэхналогіі гэта біотэхналогіі, то бок любая зброя, любая мадыфікацыя любого воіна тиранідаў, гэта ўсё біозброя. То бок зброя стреляе міні-паразітамі, которые самі з'являюцца зброяй, там могуць зрывацца, могуць утраўляць, могуць там разлагаць, што заўгодна. Як дзейнічаюць тираніды, вось прылятае флот Улі тиранідаў,
і яны просто пачынаюць планету пожираць усю органіку, яны з планеты з всю біомасу здзіраюць, все пожираюць, пераносяць на планеты караблі фермы всю гэтую біомасу і далей рухаюцца до наступнай планеты. З гэтай біомасы яны робяць новыя караблі, новых ціранідаў воінаў, новыя свае мідыфікацыі. У прынцыпе яны так рухаюцца, розныя галіны з розных краёў галактыкі млечны шлях рухаюцца. І першы сутыкненне з ціранідамі адбываліся таксама і падчас падзею 3000 годзе, але гэта былі такія выпадкі, ведаеш, з перадавымі атрадамі гэтых уляў, то есть масавы... У 3000-м ці у да, то бок 30-тысячным. 30-тысячным я маю на увазе. То как бы референс на іх таксама ёсць у той часткі сусвету гісторыі, але вось прям актыўна з'яўляцца у галактыкі яны пачалі бліжэй да 40-тысячы годзе, і фактычна лічыцца, што гэта наймацнейшы, найгоршы вораг умоўна ўсіх фракцый у Вархамер, таму што з імі немагчыма взаемадзейнічаць, дыпламатія, ўсё, што імі рухае, это вялікі голад і пажыраць усю арганіку, якая ёсць. Вельмі, знаеш, на што гэта падобна? На гэты, як яны, жукеры, гульні Эндера ёсць такая кніга, і там працяг. І там ёсць жукеры. Да, гульня Эндера, я веду. Ну не жукеры як у выніку, ну я не, я кнігу не чытаў, я толькі фільм глядзеў, ну колькі я памятаю, то жукеры яны былі больш-менш свядомыя, как бы яны былі ульямі, яны былі муравямі, но они ў прынцыпе какую-то цывілізацыю сваю рабілі, а ў гэтых няма цывілізацыі, то есть яны прыходзяць, пажыраюць, ляцяць дальше. Все. Ну мы пакуль не ведаем, хто ведае, можа калі-небудзь у якіх-небудзь далейшых рэдакцыях даведаюцца, адкуль гэтыя жукеры ўзяліся, і там ой, не жукеры, тираніды з'явіліся. Ну, ну галоўны флёр тое, што імі кіруе разум вялікага пажырацеля. У кожнага улья ёсць свае умоўныя каралевы, якія валодаюць галоўнымі з гэтымі всямі психічнымі здольнасцямі кіраваць масамі тиранідаў. Ёсць тираніды вось рознага разряду, ад звычайных там маленькіх слізні до воінаў маленькіх тиранідаў, до там больш, чым болей трывалы тиранід, чым болей ён моцна психалагічна падкованы умоўна, то ён выкарыстоўваецца уліям у якасці ретранслятора. То бо калі прысутнічае умоўна ціранулі на полі бою, ўсе тираніды навокал яго, яны как бы праз яго ён ідзе кіраўніцтва тиранідамі. Калі знішчыць вось такіх умоўных ретранслятараў тиранідаў на полі брання, то тираніды становяцца дезарганізованымі, просто primal animals, которые не з'яўляюцца часткай. Но весь прикол у тым, што яны максімальна хутка адаптыруюцца да любой тактыкі, да любой вайны, то бо калі яны трагаюцца на планету імперіум, імперіум дает некі адпор, выкарыстоўвае какие-то свои тактыкі, технологии, то закон того, что тираниды, яны могуць, ну, біалагічна ствараць все, что заўгодна, яны могуць літаральна метадам тыка і метадам пушачнага мяса выявіць как бы вось гэты моцныя месцы у своей жертвы, садаптавацца, стварыць новы падвід тиранідаў, выпусціць іх на поле боя, але змяніць неяк тактыку, ресурсы бесконцыя ў іх, і фактычна могуць пераламіць любую сітуацыю. Разум вуля, гэта нейкая адзіная істота ці іх шмат? Невядома. Вядома, што разум вуля і улі самі, вось гэты флоты улі, яны ў варпе залішаюць велізарную пустэчу. То бок іх не бачна ў варпе, но бачна вось гэты след уля, ну, вот этого разума. Яны перамяшкаюцца праз варп і выжигаюць яго неяк так. Не-не, праз варп яны не перамяшаюцца, просто вось гэты фон ад саміх тиранідаў, вось гэта пустэча, яна адлюстроўваецца ў варпе. Ну так яны медленна, марудна, вось як жніцы ў масафекце улітаюць, а потом медленна прылітаюць назад у галактыку, вось яны прыкладна так і перамяшаюцца ад планеты да планеты. І колькасць іх без конца. То бок іх просто да халеры. Да халеры. Яны репліцыруюцца пастаянна. То есть калі яны прыходзяць на планету фактычна, вось у тебя, вось ты флот улі тиранідаў, у тебя есть там
свой запас биомасы, якую ты разбил планету, там, стратил эту биомасу, и вся эта биомаса, якую ты стратил, разом с той биомассой, якая была на этой планете, ты потом назад пожираешь, чтобы это... Чтобы все сожрать, перетворить в биомассу и пойти далее. Да. Я читал, что там есть такая цікавая их тактика, тактика с генокрадами, что яны... Маўляў, неяк могуць змяняць генетычны код местнага насельніцтва, каб нараджаліся новыя, як это сказаць, да, мутанты, так, якія будуць гэтую планету падрыхтоўваць да ўторгнення. Што гэта такое? Да, культ генакрадаў гэта ўвогуле вельмі цікавая такая асобная тэма, па яе шмат спін-офаў, вось гульні Space Hulk, таксама вельмі шмат пра генакрадаў, і в прынцыпе не здаецца, у восьмай, напэўна, рэдакцыі генакрадаў увогуле вывелі у настолкі як асобную фракцыю са сваім кодэксам ад тиранідаў. То генакрады гэта умоўна вось то такое генакрад. Гэта асаблівы від тиранідаў, якія засылаюцца на розныя передовые планеты тиранидами, яны могуць дзесьці быць у гібернацыі на некіх спейс-халках, якія дзесьці матэрыялізуюцца, некім іншым чынам яны могуць кудысьці забрацца. Іх задача дабрацца да некай планеты з насельніцтвам і там усталяваць свой культ. Як гэта адбываецца? Гэта умоўны генакрад. Альфа-генакрад, будзем его так называць. Ён прабіраецца на планету умоўнага імперыума, і ён пачынае охоціцца на людзей, адкладываць у прямым сэнсе у гэтых людзей сваіх жертв яйца, пачынаюць іх муціраваць, з них атрымоўваюцца такія гібриды паміж генакрадам і чалавекам. Гэтыя гібриды праходзяць некалькі пакаленняў, то есть гэта заўсёды такім чынам генакрад, ён торгваюцца ў грамадства некай асобнай планеты і фарміруе асобны культ генакрада, які... Так, а як... Ну, типу ж, насельніцтва бачыць, што тут з'явіўся некі гібрид. Ці ён вельмі падобны да чалавека, ён зразумеў сваім, што гэта? Справа ў тым, што гэты пачвары істоты, яны вельмі разумныя. Яны не ідуць на вуліцу і пачынаюць на вуліцу всіх пажыраць. Яны працуюць у шэрых зонах, там, дзе іх ніхто не бачыць. Мы што міры імперіума, ну, Улей город Империум, это такая сметница, что на нижних узровнях там отбывается своя экосистема, разбой, разлад, и там... Не, я маю на увазе, один... коли уже, мутации отбылись с человеком, но ж бачно, что человек другий. Ти там просто у этих мирах, колониях куча других мутаций, может быть, какие не связаны, и там никто не разбирается, что сдарилось. Сенс у тем, что этой мутации отбываются несколько генераций, то бок... Гэты код генакрада, ён в генакод чалавека, ён вліваецца паступова ітрацыямі, то есть першыя пакаленні вось гэтых мутантаў генакрадаў, яны вельмі, ты бачыш па ім мутантаў, што яны там кіта то ли переростки, то языкі длінны, ну, яны падобны на тиранідаў, но яны ўже ў такой гуманоіднай форме. Но з некалькімі пакаленнямі вось гэтага працэса асеменення і далей реплікацыі ўжо ты не зможаш звычайнага чалавека адлічыць ад вось гэтага інсургента генакрадаў. Таму што яны фактычна выглядаюць як звычайныя людзі, і яны ўже менавіта там познія генерацыі такіх вось мутантаў, яны павертаюцца ў і сваіх сховішчаў, сваіх свяцілішч, дзе яны хаваюцца да гэтага часу ў сусвеце, яны пачынаюць пранікаць у ўсе слаі, ўсе месцы, дзе толькі могуць у грамадстве трапіць, то бок там вайсковымі, гэтымі адаптус арбітрас, палітыкамі, там, такімі заўгодна. І іх галоўная задача, задача генакрадаў, гэта вось інфіцыраваць мір. А задача інфіцыраваных, то есть яны ўсе вераць у некага вялікага праца, атаясамленнем якім з'яўляецца генакрад. Генакрад — это умоўна для них, это вот іх месія. То есть они верят в него как в месію. Навокал гэтага, у гэтай локальнай ячейкі мутантаў генакрадаў фарміруецца культ, як у людзей. І іх задача чакаць, калі прыйдзе вось гэты вялікі отец, вялікі пажыраць, ён іх вознесет, он переутворит их в себя. Ну, то бок пожрет. Только они об этом не ведают. Их главная задача, когда приедет флотулей на планету,
деструктив, максимально саботаж устраивать и устраивать разлад, чтобы мир, на который прилетел флотулей, чтобы ён меньше супротиву оказал. Блин, гэта неяк дзіўна гучыць, таму што вельмі складаныя дзеянні тупа для таго, каб пажраць усіх. Звыш некая разумная істота ператварае чалавека там некалькі генерацый у чалавека, але ўжо з другой мараллю, робіць цэлы культ, каб у выніку гэта ўсё пажралі. Да, да, ну таму што у самога разума ў яго адзіная мэта гэта паглашэнне біямас. Як ён гэта будзе рабіць, у яго шмат інструментаў. І, ну, пагадзіся, калі ў цябе раптоўна генерал-фабрикатор усёй планеты апыняецца адным з чальцоў культа генакрадаў, то падчас уварвання тыраніду ён будзе чым займацца не абаронай, а ён будзе прывестваваць іх, будзе, ну, так, так, будзе рабіць разлад у стане врага для тыранідаў, што дазволіць ім хутчэй і эфектыўней абсарбіраваць планету. Тут вельмі простая жорсткая логіка. На што гэта падобна? Ёсць такі Саймон Кліфорд, можа, ведаеш, такі пісьменнік класічны. У яго ёсць кніга «Горад». Ну, гэта класічная фантастика американская, але ў гэтай кнізе распавядаецца адна з арак пра тое, як мураўям дазволілі крыху развіцца тэхналагічна, дапамаглі, яны пачалі развівацца, і ў выніку там мураўі становяцца звыш цывілізацыю, якой ўсё ёсць. Але ў іх дасіх там праз тысячы лет засталася толькі адзіная мэта застроіць як можна мага больш плошчы. І ў выніку яны магутная цывілізацыя, якая проста робіць з планеты Земля здаравенны муравейнік. Ну, да, аналогія падобная. Мабыць, я не здзіўлюся, калі людзі, якія прыдумлялі тыранідаў, што яны, мабыць, чэрпалі гэтыя думкі, ідэі вось з гэтага твора. Цалкам слухай, такое. Яшчэ па генакрадам крыху пытанняў. Ось гэтыя генерацыі, як яны адбываюцца? Ну, то бок першае заражэнне там чалавека ці чалавека, яно адбылося, а далей што? Ён памірае і новая істота з'яўляецца, ці ён проста пераўтвараецца генерацыйна ў новую істоту, ці там наражаюцца новыя істоты больш падобныя да мясцовага насельніцтва? Вось, шчыра кажучы, я цябе дакладна не патлумачу, таму што не свідомы ў біялогіі генакраду, як гэта адбываецца. Просто менавіта саму сістэму, но першаснае ўздзеянне праходзіць праз прямое інфіцыраванне чалавека генамі генакрада. Як яны там пераўтвараюцца, мутацыі, я гэта дакладна не ведаю. Ну, то напішыце ў каментарі. Дакладна непрыемная рэч. І апошняе па генакрадах. І усі ж тыраніды, яны звязаны з уліям, з гэтым разумам вулія. А вось гэтыя генакрады, яны ж вельмі далёка знаходзяцца, і рэтранслятараў няма, як яны працуюць? Гэта асобны вось падвід тыранідаў, як спецыяльна зроблены уліям, каб яны маглі аўтаномна дзейнічаць на далечыні. І весь сэнс у тым, што з часам, як культ, які яны ствараюць на планеце, ён расце, то і яны ж сядзяць молюцца гэтаму вялікаму пажырацелю, щоб ён прыйшоў. І гэты голас з часам становіцца чуцін улью і разуму, ён накіруе, то есть фактычна з'ява... Ён разумее, культа, што туды можна ехаць, скажам так, выезжаем. Да, то бок з'ява генакрада на планеце – это фактычна чорная метка для планеты. І калі вельмі часты здарэнні, калі імперіум ведаючы ўжо, што такое генакрады, калі яны знаходзяць велізарны культ, ім хутчэй вынішчыць усю планету, ці пачаць эвакуіраваць неабходныя рэчы, а то, ну, хоча яны проста знішчуць, чым зачышаць велізарную ячейку генакрадаў, таму што ў любым выпадку пасля іх прыйдуць тыраніды. То бок гэты мір уже... А навошта зачышаць планету, каб проста тыраніды не прыйшлі ў гэты сектар космасу? Тыпа таго? Ну, как бы да. Как бы burnal bridges тактика такая. Okay. І я так разумею, што ў інквізіцыі адна з буйных галін працы гэта вынішчэнне гэтых генакрадаў. Да, ну, знах... Так, так. Орда Ксенос, Орда Маліус, вось гэта менавіта. Дэтэкцыя генакрадаў і нейкая праца па іх. У тым ліку караул смерці, асобны ордэн космадесанту таксама гэтым займаюцца. Такой спецопс. Офігеть. Так, добра, мы рухаемся далі, у нас застаецца апошняя тэма на сённяшні выпуск. Яна, дарэчы, з'явілася крыху гвалтоўна, не гвалтоўна, а з нянацку.
Я зразумеў, што нам трэба яшчэ крыху пра багоў пагаварыць. Таму што мы там увогуле пра багоў. Я б сказаў нават пра звышмагутных істот. Я сабе вось тут выпісаў падчас нашых выпускаў. Просто каб абагуліць. Таму што мы недзе там пра іх размаўлялі, а вось у адным месцы давай тут яшчэ раз паўторым. Па-першае, старыя, іх можна называць багамі? Ці гэта нейкая просто звышмагутная раса, якая непамерная па... Гэта звышмагутная раса, якая непамерна па сваім здольнасцям. Фактычна яны былі ўладарамі багамі. Окей. Но яны не былі вось там эфемернымі нейкімі. То есть это была раса разумная, самая прадвінутая раса, которая калі-небудзь існавала. То бок гэта была раса ў фізычным міру, у якой была мэта, якая кіравалася нейкімі зразумелымі мэтамі. Угу. Так. У ты жа момант у нас ёсць фізычныя богі Ктан, у якіх, я так разумею, мэта не вельмі зразумелая для звычайнага там звычайнай істоты проста пажраць энергіі. Ці богі Ктан на паскладанні дзейнічалі? Што гэта за яны? Яшчэ раз. Ктаны... Падаецца, што яны настолькі метафізычныя, што ім ужо дадупы ўсе гэтыя разборкі ў звычайных смяротных. Тыпу, нам зорку трэба захаваць, што вы нам тут? Дзякую. Яны, у прынцыпе, просто зразумелі, калі пажралі душы некранцір, што яны вельмі смачныя. А яны вечна галодныя, яны пажралі зоркі, а тут апынілася, што ёсць раз, а ёсць яшчэ гэтыя старыя, якіх можна пажраць. Яны просто выкарыстоўвалі некранцір як інструмент у гэтым пляне. Прям так, чтобы патлумачыць істотнасць, што і адкуль Ктаны, то лор нам тлумачыць, што гэта істоты, істотныя энергіі, которые то свядомыя, то несвядомыя, якія апынуліся ў сусвеце, ў фізічным сусвеце, адразу пасля утварэння гэтага сусвету ў большым взрыве, яны заўсёды існавалі. Просто што наколькі яны свядомыя, наколькі яны разумныя, это не тлумачыць. Ну, зразумела, то бок гэта можа таксама з'яўляецца аспектам варпа. Але гэта можа апынуцца, што была нейкая таксама раса, просто вось такая. Я тут намагаюся просто размеркаваць, хто ёсць Бог, а хто не Бог. Я тут прыйшоў да выніку, што Бог, напэўна, гэта істота, якая з'яўляецца праз тое, што ў яе шмат хто верыць. І вось яна праз гэта з'яўляецца. Вось самае бліжэйшае да менавіта багоў як багоў, гэта тыя істоты, якія існуюць у матэрыуме. То есть галоўны аспект. Mm-hmm. То бок яны вось... У адрозненні ад Ктан, якія мелі некае фізічнае ўвасабленне і ў выніку яны разбіты на асколкі некронамі і раскіданы па галактыцы, то богі хаоса, яны могуць існаваць толькі ў межах і матэрыума, і няма фізічнага іх ўвасаблення. Гэта ідэя, эфемерная ідэя варпе, якая просто згрутавалась із-за великой колькасці тых ці іных негатыўных эмоцый, здарэнняў, смерцей і гэтак далей цягам доўгіх часоў. У нас фактычна імператор таксама можа з'яўляцца багом, таму што у яго ўжо ёсць адлюстраванне ў варпе. І залатое дзіця, там вось гэта канспіраціўны тэорыі, то што ты таксама выказваў, што фактычна імператор можа перарадзіцца. То есть ёсць нават культ асобны у межах інквізіцыі, якой верыць у тое, што калі фізічна знішчыць цела імператора, это дапаможа адпусціць яго душу ў варп і яму перарадзіцца ў варпе ці ў рэчаіснасці. То есть такого пляна, таму што яму кормяць псайкеров літаральна кожны дзень, пад 1000 псайкеров кустоды скармліваюць этот золотой трон, кабы ён далей жыў. Ну і цягам 10 тысяч год не можа гэта ніяк не паўплываць. Гэта святыя героі, то есть когда фактычна некі суперздольнасці людзі пачынаюць перабрытаць толькі таму, што яны вераць у імператора, іх вера чыста, как бы яно цалкам мае сэнс у гэтым. Ну я ж так разумею, што Сланеш, бог разрату з хаосу, ён таксама з'явіўся прыкладна па такім жа па такіх жа падставах. Шмат эльдараў там пайшлі ў разрат, з'явіўся Сланеш. А крамя багоў хаоса у эфіры існуюць яшчэ і добрыя багі, так? Ну, не добрыя, а тыя, якія падтрымліваюць расы, а не знішчаюць іх.
У Вархаммера, у Матеріумі фактично нема такого поняття, як доброзичливий бог. Там просто існують умовно злі боги і демони у гэтым варпі. Культи, які їм присвячені і які поширяються. Тому там менавіта... Ну, чекай. Менавіта прям добрих богов нема. У Ільдар яны былі, но так само яны былі, скажем так, криводушними і за своїми власними хібами і здралі у своїх ситуаціях, коли вони самі поміж собою, гэты боги, там щось не ділили. І, ну, не тое, щоб вони були прям такі добрі боги, які би могли під термін «добрий бог» підпасти. А сучасні боги хаоса такого, говорили, це цілком демонічний мір. Я просто, я до чого гэта пытаўся, типу, калі ёсць богі з рознымі позіркамі на тое, што рабіць з фізычным мірам, чаму яны там самі не разрулілі гэта ў сябе? Пайшлі там навалялі. Натура хаоса. Такова натура хаоса, што заўсёды павінен быць хаос. Што час ад часу 4 бога хаоса могуць аб'єднувацца для нейкай мэты, но неважліва як, яны ўсё роўна пойдуць у разлад, тому што кожны пераследуе свае мэты, кожны хоча стаць з іх галоўным. Яны так ці інакш ваююць паміж сабою так же добра, як і з імперіумам ці іншымі расамі. Я, можа, тады тут неправільна зразумеў. Калі ты кажаш богі хаоса, гэта канкрэтна богі, якія дрэнныя, ці усе богі, якія з'яўляюцца ў варпе, яны богі хаоса, таму што там варп это хаос. Там Іша, Цыгарах, яны таксама богі хаоса лічыліся? Лічацца? Ну, яны былі тымі істотамі, якія фактычна як-то фарбаваліся падчас таго, пакуль існавалі Ільдары, і фактычна яны былі вось адлюстраваннем Ільдараў у Іматэріумі, яны былі разумнымі умоўна істотамі, давалі асабістыя здольнасці і магчымасці для Ільдар, но пры у момант, калі ўжо хаос, ось той хаос недзелімы і 4 аспекта хаоса, Кхорн, Сланеш, Нургал і Дзінч утварыліся, то яны як бы з'яўляюцца на сённяшні дзень дамінуючымі сіламі ў варпе, а тыя богі, якія былі дагэтуль, то яны ці знішчаны, ці у рэшту існуюць. То бок атрымліваецца, што гэта проста наступнае пакаленне багоў у Іматэріуме. Так, ось так. Можна, напэўна, так акрэсліць. Мабыць, сябе ГВ па-іншаму патлумачыць, но для разумення... Нічога страшнага, мне сёння толькі твае думкі цікавыя. І яшчэ мы не пагаварылі, ведаеш пра каго? Пра вельмі цікавага бога, нават двух багоў. Гэта Горк і Морк. А, Горк і Морк, ну, вось гэта па таму ж прынцыпу, што ты зараз абмяркоўвалі, як Ісланіш з'явіўся, як і патэнцыйна імператор можа сапраўдным богам вы матэрію міста, то таксама ёсць такі зацэп лора, ён не как бы развіт так фрагментарна, но задзел на то, што у оркаў тоже таксама свае богі з'яўляюцца у Іматэріумі, Горк і Морк, дзе Горк сільны, но хітры, а Морк хітры, но... Не, сільны, но хітры, Горк, а Морк, он хітры, но сільны. Ось, то есть, і яны, у прынцыпе, з'яўляюцца адлюстраваннем гэтага ваха, ось гэтай згуртованасці. Але ж оркі ж, яны ж не, у іх нема рэлігіі, яны не вераць, у іх нема храмаў, адкуль, ты што... Як яны пакланяюцца, як ён... Так, павертаемся да оркаў, якіх мы абмяркоўвалі. У іх нема святароў, іх нема храмаў, ім гэта не патрэбна. Іх проста самая сутнасць, з-за таго, што іх старыя надзялілі здольнасцю, што калі яны збіраюцца ў згуртаванні, калі яны пачынаюць ў штосьці верыць, масы оркаў, яны вось гэты псіхічны фон у матэрыуме, ён усё роўна так ці інакш адлюстроўваецца. І, ну, задзел ГВ, як і з другімі багамі, што так ці інакш у оркаў з іх верай, ось во што бы яны там в свой вах не верылі, ён так ці інакш адлюстроўваецца ў Іматэріумі, і то есть, гэта Горк і Морк сільны, но хітрый, а другое хітрый, но сільны. Ну, то есть, я з цікавага, калі гугліў, як оркі пакланяюцца гэтаму богу, гэтым багам, там адзін хлопец напісаў, яны пакланяюцца ім праз тое, што руйнуюць астатнія храмы. Лепшае пакланенне, ну, это руйнаванне, да, другіх храмаў.
Да, у кого ты завсёды тебе докладнее потлумашить за орку, чем я, потому что я гонял за Империум и за Хаос, и я за их больше ведаю, чем за Осадник. А ты, до речи, сказал, что ты играл за Хаос, а за Хаос так само можно играть у настольные гульни, там, за Демонов, за Багову. Да. Можно за все это гулять. У меня главное, я забирал себе космодесант, блядь, как и любой молодой хлопец, о, герои Империума, людей и все такое. Ну, потом, когда ты уже начинаешь догонять, что такое Империум, оно не так весело становится. Вот. Ну, а и за Хаос так само гонял, потому что у них классный дизайн модели. И, в принципе, эти демонические космодесантики прикольно выглядали. И свой заход в Dark Crusade я начинал за Хаос гулять. Там, просто было цікаво. Ну, правда, мінки я так і не дофарбував свої. Дагэтуль вісяць на таких пробках спеціальних. Ну. Добра, у мяне на гэтым на сёння ўсё. Дзякую табе вялікі за распавяданне пра ўсе гэтыя расы. Гэта, напэўна, у нас сёння самы доўгі выпуск атрымаўся на 2 гадзіны. Да, ну, мы на попереднем выпуску ты обещал глядачам некие пропановы по фильмам, книгам и спин-оффам. Конечно. Это не апошний выпуск. Мы еще запишем как минимум 2 выпуски. Наступный выпуск будет про таймлайн. Мы там годины 2 поразмовляем уже крыху больше потрабязнее про тые периоды часу, якія мы не охапили за гэты 3 выпуски. И 4-м выпуском поразмовляем в огуле про сусвет уже физичный, про то, что вокруг Вархаммера отбывается, какие есть гульни, компьютерные, настольные, какие есть книги, тому чекайте, тут все будет. Окей, коли ласка, запрошайте. Так, дякую тебе, Михаил. Коли ласка, всем дякую, что слухали. Спадзяюся, это было не нудно, было больше-меньше цікаво, что шмат лайна не атрымаю от ваховодов. Но что головное про Вархаммер разумеешь, что это... Мне не сподобается то, что они намагаются с его малевать такие мания сусвет для молодого, сучасного нашего поколения. Потому что это ни хрена не веселый сусвет, это про гвалт, тернию, бесконцы боль, тяжар войны. И, в принципе, там это максимально апатичный сусвет. И, ну, ось как раз то, что у тебя зараз на заставце. Ось, это сусвет Вархаммер. Да, и дивосно увогуле, что, ведаешь, сколько у нас истории войн у человечества, все равно человека вабить такая история, такие альтернативные сусвет. Какого-то вабить Марвел, а кого-то Марвел вабить Гримдарк. Бачыш, ну, хай лепш так будзе, хай лепш свои пазывы паваяваць людзі выплёсківаюць у настольныя гульні з кубікамі, чым да, з аўтаматамі у акопах. Да. Сябры і сяброўкі, дзякуй за тое, што праслухалі 3 выпуск па сусвету Вархаммера і 30 выпуск падкасту «Тёмны лёс». Спадзяюся, што вам спадабалася. Наперадзе нас чакае яшчэ некалькі выпускаў пра таймлайн сусвету, падрабязнейшы таймлайн. Я разумею, што мы ўжо шмат чаго казалі пра гісторыі па падзеі, якія адбываліся ў сусвеце, але хочацца выстраіць гэта ўсё ў паслядоўную гісторыю. Таму наступны выпуск будзе менавіта пра таймлайн ад нараджэння першых багоў да таго, што зараз адбываецца ў сусвеце ў 10-й рэдакцыі 42-м тысячагоддзі. Наступны выпуск выйдзе праз 2 тыдні, не праз адзін, таму што мы з Міхаілам жадаем сабраць усе каментары, якія вы пакінулі пад выпускамі пра Вархаммер 40к і улічыць іх у наступных выпусках. Таму калі ў вас ёсць канкрэтныя мэтанакіраваныя пытанні па гісторыі сусвету, you are welcome, задавайце ў іх у каментарах. Ну а з вамі быў Алексей Картыннік, падкаст «Цёмны лёс». Дзякую за тое, што паслухалі, праглядзелі яго. Не забывайцеся ціснуць падабайкі, не забывайцеся падпісвацца на канал, на падкаст «Пляцоўкі». Шэрці гэтыя выпускі. Ну, а галоўнае, канешне жа, мае любімыя беларусы, не губляйце вашу беларускасць. Пабачымся і пачуемся ў наступным выпуску. Пакуль. Я бачу, як вяртае час.